Наста, з чаго хочаш пачаць сёння? Хачу пачаць з таго, што сёння мы пагаворым пра кнігавыданне, пра літаратуру. Тэма такая шырокая. Пачались тут бурбалкі, павінны былі пачаць ці твае з падкаста Белліт. Так. І пагаворым таксама пра тваю новую кнігу «Ніці», якая, уласна, і выклікала ў нас ідэю запісаць падкаст на гэтую тэму. Гэта дакладна. Але давай спачатку скажам, што цябе клічуць Наста. А цябе Макар, і гэта 6-й выпуск падкаста «З чаго пачаць». Так, і мы заклікаем вас падпісвацца, ставіць лайкі, падабайкі, ставіць адзнакі гэтаму падкасту, дзе б вы нас не слухалі. Гэта можа быць YouTube, Spotify, Apple падкасты, Castbox і ўсё іншае. А таксама ў нас ёсць колькі пытанняў, на які мы адкажам у канцы выпуску, таму калі ў вас ёсць пытанні, акурат, то можаце пісаць іх нам на YouTube, у Spotify, на Castbox і у Google форму. Калі вы хочаце застацца ананімнымі, то там у апісанні ёсць спасылачка на яе. Добра, Наста. Тады прапаную цябе пачаць, і ў фармаце давай паспрабуем паразмаўляць у такім, што ты акурат з'яўляешся, працуеш у выдавецтве, вядзеш кніжны блог, а я з'яўляюсь аўтарам, як бы пісьменнікам. І хацеў бы пабудаваць такім чынам, што мы паспрабуем разабраць всю тэму літаратуры і кнігавыдання з двух бакоў. Ты як прадстаўніца СМІ і выдавецтва, а я са стараны пісьменніка. Тады першае, як бы, што хацелася бы, каб ты зрабіла, гэта акрэсліла вось эту всю тусовку, всю вось гэтую суполку кнігавыдавецтва выдання беларускага. Што ты можаш пра яе сказаць? Ну, ты так добра назваў гэта словам тусоўка, бо, ведаеш, часам мне падаецца, што сапраўды гэта выглядае трошкі як такая тусовачка і між сабойчык. І вось усё тое, што мы робім, гэта штосьці такое вельмі вузкае кола, і як быццам бы мы варымся усе ў адным і тым жа, і нас няшмат, і мы ўсе як бы ведаем там адно аднаго, але потым все роўна я разумею, сустракаючы на нейкіх там кніжных кірмашах, на нейкіх літаратурных мерапрыемствах, сустракаючы нашых чытачоў, разумею, што не, ўсё ж такі мы ў гэтай лодцы не адны, ёсць нашы чытачы, якіх все ж такі трохі пабольш, і не ўсіх яшчэ я ведаю. Таму з аднаго боку сапраўды можа падавацца, што беларускае кнігавыданне гэта вось такая тусовачка для сваіх, але з іншага боку у гэтую тусовачку, у прынцыпе, можа трапіць любы чалавек або ў якасці чытача, або на перспектыву ў якасці пісьменніка. І вось Макар як прыклад. Я як прыклад. І таксама можна трапляць у яе, як я разумею, і не толькі, можна і пачаць нейкі блог весці, можна пачынаць рэцэнзіі, водгукі, становіцца кніжнымі блогерамі, блогеркамі. Вось я хочу падзяліцца з табой уражаннямі. Мы з табой былі тыдзень таму ў Вільні на прадмове, і я некалькі разоў чуў вось такія размовы у натоўпе, ці вось ад кагосьці там з калегаў, з канкурентаў, не ведаю. Пра тое, што гэта сапраўды так, што вось, типу, все адны тыя ж твары, вось кажучы Пушкіным, знаёмыя все лица, што вот ты уже давно варишься ў гэтай тусоўцы, в гэтым чане, што ты можаш сказаць, як у цябе ўражанні, наколькі змяняюцца сапраўды, з'яўляюцца новыя людзі, сыходзяць людзі з этого всего? Ну, тут, зноў жа, трэба разумець, дзе мы хочам бачыць гэтых новых людзей. Калі мы маем на ўвазе менавіта вось саму сферу людзей, якія ўласна і прадукуюць гэтую літаратуру, то зразумела, што тут менш прасторы да з'яўлення новых твараў, таму што супрацоўнікі выдавецтва збольшага гэта адны і тыя ж людзі, рэдактары, карэктары, ілюстратары, часам з'яўляюцца нейкія новыя. Тое ж самае з пісьменнікамі, ёсць нейкая там пул пісьменнікаў, які ўжо піша там сталы час, і часам з'яўляюцца нейкія новыя твары ў прозе ці ў паэзіі, то бок, гэта такая, не то, што там кожны дзень з'яўляюцца нейкія новыя твары. Плюс таксама вакол гэтай пісьменніцкай часткі, якая уласна штосьці прадукуе, ёсць людзі, якія спажываюць уласна гэты кантэнт, і гэта чытачы. І тут таксама такая сітуацыя, што я ведаю многіх нашых чытачоў, я ведаю многіх нашых пакупнікоў, таму што гэта людзі, якія, напрыклад, рэгулярна прыходзяць да нас у кнігарню, допустим, у Варшаве, або гэта людзі, якія рэгулярна штосьці заказваюць, і я іх ведаю па імёнах.
бок я бачу, што я кожны раз у якую-небудзь доху, у нас ёсць людзі, якія купляюць кніжкі ў катары, аднаму і таму ж чалавеку дасылаю кнігі, і ўжо як быццам бы гэта нейкі знаёмы мне чалавек. Але вось мне падаецца, што трэба, каб тут з'яўлялася больш незнаёмых мне твараў. Таму што гэта больш важна, каб з'яўлялася вялікая колькасць чытачоў для вось гэтага там пэўнага абмежаванага кола пісьменнікаў. Я з тобой згодзін цалкам, таму што вось сёння у панядзелак у мяне з нагоды кніжкі мне была размова з Радыё Свабода, і яны акурат мы размаўлялі пра тое, што пра тое, што раблю буктрэйлеры, усе саундтрэкі. Мы размаўлялі пра тое, што менавіта праз гэтыя сродкі нейкія, які выходзяць па-за межы класічнага кніжнага маркетинга ў беларускай тусоўцы, будзем сёння так называць, я нібыта спрабую дагрукацца да чытача, які да гэтага, магчыма, не ведаў пра існаванне сучаснай беларускай літаратуры, ці ведаў, але там... карацей, это тое ж самае, як прыклад з Гаррі Потарам, мне падаецца, калі ён выйшаў па-беларуску, што шмат людзей даведалася пра тое, што на беларускай мове можна чытаць кніжкі не толькі з класічнай беларускай літаратуры, але і таксама нейкія вось сучасныя кнігі. Так, Гаррі Потар быў для людзей проста нагодай даведацца пра выдавецтва. Калі яны пабачылі, што вось выйшаў Гаррі Потар, яны зайшлі на старонку выдавецтва, каб купіць гэтага Гаррі Потара, і пабачылі, што нічога сабе, а там ёсць яшчэ іншыя класныя кнігі. І так паступова ад перакладаў нейкіх ужо вядомых ім твораў яны даведаліся пра існаванне уласна беларускай літаратуры, і многія з тых, хто чытаў Гаррі Потара, магчыма, потым вырашылі, паглядзеце, што там наогул у беларускай літаратуры адбываецца. І тое ж самае з рознымі фарматамі прасоўвання кніжак. Мы жывём у такія часы, калі недастаткова таго, каб ты проста напісаў кнігу. Ты павінен яшчэ сябе прасоўваць як пісьменнік. Павінен, я гэта так кажу, пісьменнікі калі ты хочаш прадаваць, каб тыя кніжкі прадаваліся, пра цябе ведалі, ты павінен это рабіць. Пісьменнікі старэйшага пакалення хутчэй за ўсё цябе не зразумеюць. Я бачу пісьменнікаў старэйшага пакалення, якія хутчэй за ўсё сядзяць і асуджаюць Макара, кажучы, што ой, вось гэта мішура вакол кніжкі, навошта, калі ёсць чыстая, светлая вось гэтая вечная літаратура, і давайце пісаць кнігі, а то мы ўжо там ператварылі кнігі ў нейкі балаган. А што зрабіць, калі, напрыклад, да моладзі, твая чытацкая аўдыторыя, гэта ўсё ж такі збольшага людзі твайго пакалення, маладзейшыя за цябе. Так. І іх вельмі цяжка зацікавіць кніжкай, калі ты да гэтай кніжкі яшчэ не дадаеш, не ведаю, танцы з бубнамі. Так, я з тобой згодзін, і ў мяне тут такое заўсёды параўнанне. Я вярнусь да Адель, можете паслухаць наш выпуск пра музычны наш, падаецца, ён быў другім. Адель супервядомая спявачка, мне падаецца, ва ўсім свеце, і нягледзячы на гэта, кожны раз, калі выходзіць новы альбом, у яе просто супергіганцкая промо-кампанія з, часцей ўсё это літары, таму што альбомы яна называе, як бы літарамі, там 30, 25, 21. Лічбы. Ой, лічбы. Так, лічбамі называе. І вось, і гэтыя лічбы просто па ўсіх гарадах ва ўсім свеце. Колькі ёй гадоў цяпер? Слухай, я насамрэч не зусім разумею, як бы, чаму так называюць. Хтосьці кажа, тыпу, колькі ёй гадоў, але это не супадае. І наколькі я памятаю, што я чытаў, это то, у якім узросце яна пачала, як бы, пісаць гэты альбом. Это адна з тэорый, якую я чуў. Вось, тут я не настолькі добры фанат, што вось прям ведаю. Вось, і яна робіць, ці яе там лейбл, ці хто там робіць эту супервялікую промо-кампанію, і мне падаецца, што калі артысткі такога ўзроўня, як Адель і іншыя таксама, робяць суперкрутыя промо-кампаніі, чаму я, як аўтар-дэбютант, не магу сабе это зрабіць? Так, тым больш, калі ты сапраўды яшчэ не так вядомы, не так шмат гадоў у літаратуры, яшчэ не год у літаратуры, то бок з выхаду першай кніжкі яшчэ год не прайшоў, то бок менш за год. І лагічна, што табе хочацца, каб на гэтым этапе пра цябе даведалася як мага больш чытачоў, дагрукацца да іх, і таму тут, мне здаецца, усе сродкі добрыя. Бо я па сабе заўважаю, ад працы з пісьменнікамі часам такое дзіўнае уражанне, яшчэ калі я ў Мінску працавала ў кнігарні, і нам у кнігарню на продаж аўтары прыносілі свае кнігі. І для іх цяжка было зрабіць банальную рэч. Напрыклад, яны вядуць Facebook, і ўсё, што мы прасілі ад іх, гэта сфотаграфаваць кніжку. Я нават гатовая была ім сама сфотаграфаваць гэта на нармальны фотоапарат, выкласці гэта ў Facebook і напісаць, што вось занёс колькі асобнічкаў сваёй кніжкі ў такую-то кнігарню.
і ім гэта ўжо было праблемай. Яны не разумеюць, а навошта гэта рабіць? Кніга сама знойдзе свайго чытача. Можа быць, і знойдзе праз 10 гадоў. Вось я яшчэ падумаў, што мне падаецца, што гэта ў пэўным сэнсе праблема, менавіта беларуская, таму што не развіт рынок, мне хочацца сказаць, таму што мы з табой жывем у Варшаве, у Польшы, і тут пастаянна я сустракаю ў горадзе баннеры з кнігамі. Просто яна пастаянна і паўсюль, і на прыпынках, і там і на аўтобусах, і паўсюль. І гэта ж не нейкі там, часам, я так разумею, это вядомыя проста людзі, часам это вядомыя пісьменнікі, пісьменніцы. Я не ведаю, можа быць, там і дэбютанты ёсць, наўрад ці. А ў Беларусі, падаецца, я такога ніколі не сустракаў, калі не ўлічваюць там Озбай, і то, але ж яны не канкрэтныя кнігі рэкламавалі, а сваю, і ў іх ужо не толькі кнігарня, але яшчэ яны прадаюць іншае і зарабляюць, мне здаецца, яны з большага іншым. Так. Просто тут трэба разумець, што гэта ўсё пытанне фінансавання бюджэтаў, і павесіць банер у горадзе гэта даволі дорага для невялікага незалежнага беларускага выдавецтва. Польскія выдавецтвы могуць сабе гэта дазволіць, беларускія, на жаль, не могуць. Я хутчэй не пра фінансы тут, а больш пра ўспрыманне. Тыпу, калі людзі вось у Польшы жывуць, і калі б яны пабачылі, напэўна, буктрэйлер, яны б сказалі, нейкі іншы спосаб прасоўвання кніжкі. Проста яны б не казалі пра мішуру там і пра тое, што... Не, я думаю, што, было б менш... Таму што яны... Беларуская аўдыторыя яшчэ не настолькі распешчаная падобнымі рэчамі, таму для іх гэта ўсё мішура. А мне здаецца, у Польшчы якім толькі спосабам не прасоўвалі кнігу, і для іх это проста чарговы спосаб прасунуць кнігу, чаму не? Так, дакладна. Просто мне цікава насамрэч, колькі... Вось ты даўжэй за гэтым сочыш. Я памятаю, што калі я прыйшоў з ідэі буктрэйлера, ты распавяла мне пра тое, што вось у прэміі Гідройца былі буктрэйлеры на фіналістаў прэміі. А ці сустракала ты буктрэйлеры да таго, як увогуле прыйшоў я да цябе? Таму што я падзялюсь, што калі я прыдумаў этот трейлер, я нават не ведаў слова буктрэйлер. Я ведаў слова просто трейлер для фільма. Я подумаў, мы стымем для кніжкі. І я называў гэта трейлером, потым хтосьці мне сказаў, што гэта ж называецца буктрэйлер. Я такой, окей, буду называць буктрэйлер. Сапраўды здымаліся відэа пра кнігі, і тут ужо, калі выйшла твая першая кніга, і гучна там пісалі, што вось упершыню беларуская кніга выходзіць з буктрэйлерам, людзі трошачкі пачалі чапляцца да слоў, да таго, што як это ўпершыню ўжо былі буктрэйлеры на беларускія кніжкі. І мне хацелася падкрэсліць, што наколькі я памятаю, ніколі ў жыцці кніжкі не прэзентаваліся буктрэйлерамі. То бок не было такога, што вось выдавецтва выдае новую кнігу і да яе рыхтуецца буктрэйлер. І гэта сапраўды быў першы выпад, прынамсі на маёй памяці. Я... Давно. В акопе ўжо. Даволі шмат гадоў, але тым не менш буктрэйлеры на кніжкі былі. Так, гэта не было ўпершыню, то бок ты тут не адкрыў Амерыку, але не было менавіта такога спосабу прэзентацыі кнігі для продажу. Былі спосабы такія прасоўвання кнігі, вось так, сапраўды, калі здымаецца прэмія, калі праводзіцца прэмія Гідройца, то яны рыхтуюць для таго, каб паказаць потым на ўручэнні прэміі, рыхтуюцца буктрэйлеры. І гэта цудоўна, што гэта ёсць. Здаецца, у першыя гады нават не заўжды была магчымасць іх потым паглядзець. Але я не ўпэўнена. Але, тым не менш, гэтыя буктрэйлеры былі. Але вось менавіта прадстаўляць кніжку ад пачатку самага буктрэйлерам, я не памятаю такіх выпадкаў. Можа быць, калі вы нас слухаеце, вы ведаеце такія выпадкі, можаце нас паправіць. Але пакуль што я ўпэўненая у тым, што я маю рацыю, і такіх выпадкаў не было. Дарэчы, да прэміі Гідройца у гэтым годзе буктрэйлеры павінны быць прыгожымі. Я іх яшчэ не бачыў, але калі яны там пачнуць хутка выходзіць ужо, напэўна, то заходзьце на Інстаграм, напэўна, іх Фейсбук Гідройца. .бай, напэўна, не ведаю, як называецца. Карацей, заходзьце, глядзіце буктрэйлеры, яны павінны быць прыгожымі. Я хацела яшчэ, вось ты закранула, ўжо пачала казаць пра гэту тэму, пра грошы, і мне пытанне, ці справа толькі ў грошах? Справа для чаго? У тым, што вось вот этого чытача, якога мала, недастаткова, таму што эти размовы перыядычна пастаянна гучаць і на фестывалі, зноў ж такі, і ў нейкіх размовах, што вось мала купляюць кніжкі. Зразумела, што мы знаходзімся па-за межамі Беларусі, і тут менш проста людзей і складаней да іх дагрукацца.
І вось тут пытанне, тут ну вот як бы яно толькі ў грошах, типа не хапае вось фінансаў на прасоўванне, там на баннеры умоўна, там не ў горадзе, а ў інтэрнэце, ці там я не ведаю яшчэ не, ну карацей, ці толькі ў грошах пытанне, ці там не ведаю, не хапае просто, можа мы просто такія вот крывыя касы і нейкія не такія. Тут такое глобальнае пытанне, таму што шмат што спыняецца аб грошы, і гэта з двух бакоў. То бок грошай няма ў выдаўцоў і грошай мала ў чытачоў. Ну, то бок, калі ты робіш кніжкі, трэба, каб хтосьці гэтыя кніжкі купляў, і ведаеш, праблема ў тым, што вялікая частка беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, яны знаходзяцца не ў найлепшым фінансавым становішчы. І апошняе, пра што ты будзеш думаць у такім фінансавым становішчы, гэта аб тым, каб купіць яшчэ кніжачак сабе. Ну, і нават гэта не фінансавае пытанне, часам гэта пытанне банальна там лагістычнае, што табе пераязджаць гэтымі кніжкамі, што мы жывем тут у Беларусі, мы жылі там, не ведаю, у трохпакаёвых кватэрах, а тут мы жывем у кавалерках 20 квадратных метраў часам, і ну трэба гэтыя кніжкі дзесьці хаваць. Ды нават калі кватэра больш, ну там все равно ты заўсёды думаеш пра тое, што блин, так тебе пераязджаць, і што это мне вось я не думаю скласці вось гэта всё. Я уже просто абсолютно отпустила гэтую сітуацыю. Ну выкіну кніжкі, окей, буду пераязджаць. Я з табой цалкам, у меня няма ніякай праблемы, я себе просто думаю, ну плюс одна скрыня будет, ну плюс две, ладно, потому что одну будет тяжко поднять. Ну, все равно там будешь переезжать на машине, там, ну так, знайду куды погрузить. Ну то бок, это насамрэч у маштабах сусвету і іншых праблемаў, якія мы зараз маем, это просто мізэрная праблема. Думаць, як это яшчэ перавесці свае кніжкі. Пра грошы. А пра грошы... Як заўсёды. Ну так, гэта такое глобальнае пытанне. У выдавецтва насамрэч не так мала сродкаў, таму што... Не так мала? Не так шмат. Пардон, это была нейкая гаворка па Фрейду. Так, насамрэч мы уже там будуем себе коттеджы і дзесьці на беразе міжземнага мора. Лазурного. Так, і ставим третий ряд золотых зубов. У нас есть любимый жарт про выдавца Андрея Янушкевича, что мы уже Андрея Миколаевича ставим третий шар золотых зубов. Да просто месяц походил, поменял. Так, комплект зубоў, як былі ў дзяцінстве трусы, не дзень. Ну так. Дык вось, праблем, это мы так аджартоўваемся, ведаеце, на сур'ёзныя тэмы, але насамрэч, праблема ў тым, што ў выдавецтваў няшмат абаротных сродкаў. Што гэта значыць? Мы, калі друкуем кнігу, мы павінны адразу вялікую суму грошай, ну там у залежнасці ад таго, колькі каштуе выданне гэтай кнігі, калі яна там у цвёрдай вокладцы, гэта яшчэ даражэй, чым больш тоўстая, тым яшчэ даражэй, калі гэта перакладная кніга, гэта яшчэ больш грошай на пераклад, то бок мы павінны зараз аддаць адразу вялікую суму адну. А ты можаш вось просто вялікая сума гучыць для кожнага чалавека па-рознаму? Я разумею, што там ты не можаш называць лічбы, але просто... Не, ну просто ты можаш парадак лічбаў назваць. Ну то бок адразу які-небудзь там 5000 еўра на друк кніжкі, допустим, умоўна якой-небудзь сярэднестатыстычнай. Мы мусім адразу вось так узяць і аддаць. А праблема ў тым, што а як нам гэтыя грошы зарабіць? А кнігі, на жаль, не купляюцца так часта і так шмат, каб вельмі хутка вось гэтыя мы 5000 еўра так аддалі, і каб хуценька яны нам вярнуліся ў выглядзе продажу кніжак. Так не працуе, на жаль. Ну і вось таму вельмі мы трацім шмат грошай на каб выдаць кніжку, і потым доўгі час назапашваем грошы, каб выдаць наступную кніжку. І гэта ўсё вельмі запавольвае, і кніжкі б добра купляліся, каб была такое замкнёнае кола, каб быў вялікі выбар розных кніжак, і людзі, бо ёсць людзі, я ведаю, якія купляюць літаральна ўсе нашы кніжкі, як толькі яны выходзяць. І просто так вось Макар падымае руку, і ну просто яны чытаюць хутчэй часам, чым мы выдаём новыя кніжкі. Ну не заўсёды чытаеш, просто вот там Дзюна выйшла, і ты такой думаеш, блин, ну вот як не мець Дзюну па-беларуску, ну. Так. І калі б было вельмі-вельмі шмат кніжак, прадавалася больш гэтых кніжак, і абаротных сродкаў было б больш. А так, як бы іх мала, таму што мала кніжак. Ну, то бок, замкнёнае кола. І я так разумею, што вось яшчэ праблема ў тым, што ў Беларусі гэта былі яшчэ оптавыя продажы. Так, у нас было даволі шмат кнігарняў, якія бралі ў нас кнігі і дзяржаўныя, і недзяржаўныя, і гэта таксама, ну, вельмі вялікая частка накладаў туды сыходзіла. А цяпер мы самі сабе кнігарня, ну, мы там пастаўляем кнігі іншым выдавецтвам, якія ў іншых гарадах краінах прадаюць, так.
і кнігарням, але гэта кропля ў моры ў параўнанні з тым, што было ў Беларусі. Плюс мы разумеем, што ўсё ж такі асноўны наш рынок гэта Беларусь. Гэта 9-мільённая Беларусь, колькі патуль чалавек не выехала, іх там усё роўна больш, чым беларусаў, якія жывуць за мяжой і заказваюць нашы кнігі. Таму калі б у нас цяпер быў доступ яшчэ як бы у нас ёсць доступ, але не ўсе беларусы могуць сабе дазволіць заказаць у Беларусь, па-першае, з прычын бяспекі, хоць нашы кнігі не з'яўляюцца небяспечнымі, па-другое, з фінансавых прычын, таму што ад 80 злотых за дастаўку гэта дарагавата. Так што мы згубілі такі даволі вялікі рынок беларускі. Дык справа толькі ў грошах. Збольшага так. Плюс грошы, што табе даюць грошы? Грошы даюць табе магчымасць рэкламы. Ёсць яшчэ адна вялікая праблема беларускай літаратуры, беларускага кнігавыдання, вось нашай гэтай тусовачкі, тое, што пра яе не так шмат ведаюць. І ўсё яшчэ знаходзяцца людзі, якія, пабачыўшы Гаррі Поттера па-беларуску, хаця ўжо колькі гадоў прайшло з моманту, як выйшла першая частка? 6, 7? 18 год, мне падаецца. Так, 7 гадоў прайшло. Не, 19, напэўна. 19 годзе выйшла. Так, у 20-м выйшла другая частка, так. То бок 6, окей. Это больш за... Не ведаю. Больш, чым мы жывём у Польшы. Так. Разам. А не менш. І ўсё роўна знаходзяцца людзі, якія, пабачыўшы Гаррі Поттера, такія: ого, нічога сабе, Гаррі Поттер ёсць па-беларуску. І я думаю, а дзе вы былі ўсе гэтыя 6 гадоў? Што вы рабілі 6 гадоў? І гэта ўсё праз тое, што многія людзі не ведаюць. А яшчэ гэта такое вельмі глобальнае няведанне. Ёсць больш лакальнае няведанне. Беларусы, якія жывуць у Варшаве, не ведаюць, што ў Варшаве ёсць беларуская кнігарня. І, пабачыўшы яе, яны праходзяць міма і кажуць: а вы даўно тут? Я кажу: амаль 2 гады ўжо наша кнігарня адчыненая. О, боже мой, я жыву на суседняй вуліцы, я толькі што заўважыў. Вось, так працуе рэклама, мабыць. Яе няма, па сутнасці. То бок патрэбна яшчэ і рэклама ў інтэрнэце, і паўсюль, каб людзі проста банальна ведалі пра тое, якія кніжкі ёсць, якая кнігарня ёсць. І гэтак далей. Красей справа ўсё ў грашах. Заўжды, любой, мне здаецца... Не, я просто думаў, што ты скажаш у грашах, ты просто, калі пачала адказваць на пытанне, ты такая, типа, па-першае, і пачала з грошай, а потом такая, я бы думаў, может быть, штосьці будзе другое, типа, там, нам не хапае, там, ты скажаш, пісьменнікаў, перакладчыкаў, перакладчыц, там, не ведаю, не хапае рынка, СМІ, там, не ведаю, яшчэ чагосьці. Я закранула самае глобальнае пытанне, але ёсць яшчэ іншыя пытанні, якія не вырашаюцца, на жаль, грашыма. Напрыклад, пытанне спецыялістаў. У нас не такая вялікая колькасць добрых спецыялістаў, напрыклад, рэдактараў, карэктараў з беларускай мовай. І гэта праблема, якая ніяк не вырашыцца грашыма. Дакладней вырашыцца. Вельмі часта гэтыя спецыялісты атрымліваюць няшмат грошай. І, адпаведна, якая матывацыя ў людзей атрымліваць такую адукацыю, ісці туды працаваць, калі гэта не аплачваецца банальна. А калі б у выдавецтва было больш грошай, адпаведна, яны маглі б плаціць гэтым спецыялістам большая зарплата. Каб плаціць ім больш грошай, трэба больш кніг, і каб прадаваць больш... Так, то бок усё роўна мы прыходзім да грашовага пытання. Окей, у меня такое пытанне тады, вось выдавецтва, як бы Янушкевіч, якое ты сёння прэзентуеш, адказваеш за яго сёння, вы даволі часта і шмат запускаеце рэкламы, як мне падаецца. Табе падаецца. Не так часта і шмат, але часам бывае, таму што мы разумеем, што пасля таго, як мы... ёсць прамая сувязь. Мы запусцілі рэкламу, я прыходжу на працу і бачу, што ого-го, шмат заказаў сёння. Ці там ого-го, штосьці павялічылася колькасць падпісантаў у Інстаграме. То бок мы бачым, што гэта працуе, але гэта трэба рабіць рэгулярна. Мне падаецца, што рэклама павінна круціцца 24/7, 365 дзён на год. Окей, вот это першае, што вы робіце, то, што я ведаю, і другое, гэта Patreon, які ёсць у выдавецтва. Так. Там таксама нейкія грошы прыходзяць туды. Гэта вы можете, гэта адкрытая інфармацыя, якую відаць, калі вы зайдзеце на старонку, колькі там чалавек падтрымлівае, гэта зусім калі я памятаю, што я заходзіў, там штосьці каля было $900 евро. Не, ўжо столькі няма. Апошні раз, калі я заходзіла, гэта было 200 ці 300. А, так? Так, гэта у маштабах выдавецтва гэта проста нішто. Кропелька. Так, гэта нават не на аренду памяшкання. Магчыма, заплаціць чынш. Окей. Тады такое пытанне. Калі вы разумееце, што ваш асноўны рынок гэта Беларусь, і я таксама это разумею, што
там больш за ўсё людзей, то ёсць як бы магчымасць электронных кніг. Чаму не зрабіць, умоўна кажучы, выдавецтва электронных кніг, якое б выхадзіла на Беларусь? Моя любимая тэма. Я так люблю тэму электронных кніг. Я разумею, я патлумачу сваё пытанне, я ведаю, што электронныя кнігі не карыстаюцца папулярнасцю як бы сярод у нас, ну, в нашым рэгіёне, яны не настолькі папулярны, як папяровыя кнігі. Всё роўна застаюцца. Это па-першае. Я сам па сабе магу сказаць, што я электронныя кнігі, ну, чытаю толькі ў тым выпадку, калі я ўжо не знайшоў ні папяровую букіністцы, ні папяровую Беларусі ў нейкім там букінісце, і вось і аўдыо не маю, я вось знайшоў толькі адзіны шлях, і вось я тады пайду і буду чытаць эту электронную кніжку. Вось, чаму тады не рабі... Але ж пры гэтым вось, я памятаю, вось, калі зараз выйшла кніжка, быў каментарый, прынамсі пад гэтым відосам, пад буктрэйлерам ці тизерам пра тое, што вось, а чаму не зрабіць кніжку, ўжо хочацца прямо цяпер і зараз прачытаць, і мне пісалі, перыядычна пішуць яшчэ в дырект, яшчэ з апошнім пакаленнем таксама, тыпу, што а вось, можа быць, ёсць магчымасць электронную кніжку зрабіць і все такое. Чаму я кажу, што гэта моя любімая тэма? Бо калі б вось усе гэтыя людзі, якія пішуць у каментарыях тое, што чаму вы не робіце электронныя кнігі, зрабіце электронныя кнігі, каб яны насамрэч, можа быць, мы рабілі б электронныя кнігі часцей, але гэтыя людзі проста пішуць у інтэрнэце, яны ніколі не купляюць электронныя кнігі. І гэта вельмі заўважна, калі ты чытаеш там некалькі каментарыяў пра канкрэтную кнігу, што людзі б хацелі яе бачыць у электронным фармаце, потым мы выпускаем гэтую кнігу ў электронным фармаце, і яе не купляюць столькі разоў. То бок, ёсць вялікая праблема, гэта праблема беларускага кніжнага рынку ў тым, што беларускія чытачы не прывыклі плаціць за контент. Зразумела, што я тут абагульняю вельмі жорстка, але многія беларускія чытачы могуць плаціць, я не ведаю, за падпіску на Spotify, за падпіску на, я не ведаю, Netflix, але яны не гатовыя плаціць за электронныя кнігі. Проста таму, што спосабаў чытаць электронныя кнігі бясплатна шмат. Але праблема ў тым, што гэта не беларускія кнігі. І замест таго, каб купіць, не ведаю, валадара пярсцёнка ў беларускім перакладзе за грошы, напрыклад, калі была электронная кніжка, людзі пойдуць і спампуюць гэтую кніжку па-руску бясплатна. Проста таму, што пірацкі кніжны рынак на рускай мове гіганцкі, і мы не можам з ім спаборнічаць. Вось. І гэта сапраўды вялікая праблема, і сапраўды электронныя кнігі не карыстаюцца такой папулярнасцю ў нас, але хутчэй за ўсё не праз тое, што людзі не чытаюць электронныя кнігі. Людзі чытаюць электронныя кнігі і вельмі шмат. Вось ты хутчэй выключэнне, таму што я чытаю электронныя кнігі рэгулярна, кожны дзень. У мяне заўжды з сабой у заплечніку Kindle і папяровая кніжка. Я працую ў гэтай сферы, окей, але многія мае сябры абсалютна з іншых сфераў чытаюць электронныя кнігі, слухаюць аўдыёкнігі, то бок гэта распаўсюджаная рэч. Праблема ў тым, што не ўсе хочуць плаціць за гэта. Зноў пра грошы. Так. Але вось, гэта грашовае пытанне цяпер з іншага боку, што людзі не разумеюць, як аддаваць грошы за электронную кнігу. Пры тым, што, напрыклад, у Польшчы вельмі развітыя сервісы падпіскі. Тут, мне здаецца, людзі не так часта купляюць, хаця таксама ёсць магчымасць проста купляць асобныя электронныя кнігі, але часцей за ўсё людзі падпісваюцца. У мяне ёсць падпіска на Storytel, і я чытаю і слухаю кнігі за пэўную фіксаваную суму ў месяц. І гэта нармальна. А калі б існавала такая штука, але з беларускімі кнігамі электроннымі, каб іх было больш, хутчэй за ўсё людзі б карысталіся таксама паслугамі гэтай. Бо з узростам ты прыходзіш да таго, што сервіс не пірацкі, а афіцыйны, ён больш зручны, і табе проста становіцца лянота, я не веду, лазіць па торрентах і пампаваць гэтыя рэчы з торрентаў ці яшчэ адкуль. Я не памятаю, калі я апошні раз гэта рабіла. У мяне як бы падпіскі на ўсё, што можна, на музыку, на кіно, на кніжкі, на ежу, на ўсё. Дарэчы, это вось пра пытанне таго, чаго не хапае да пытання вось ці толькі справа ў грошах, карацей, у фінансах. Я вось як бы чалавек новы ў гэтай сферы, мне не хапае, я называю просто, может быть, это яна ў тых самых фінансах, просто я называю это па-іншаму, я называю праблема ў рынку, што яго як бы няма в маім разуменні. Таму што для мяне рынок гэта калі ёсць як бы той, хто прадае, той, хто купляе,
і трэці это вот все тыя, хто там СМІ, вось там не ведаю блогеры, аналітыкі, я не ведаю там так далей. І як бы можна сказаць, што і прадаўцы ёсць, і пакупнікі ёсць, і нейкія СМІ ёсць, але гэта ўсё знаходзіцца ў такім зачатачным, так мы працуем над тым фармаце. Ну мы працуем над тым, каб гэта развівалася. Мне, ведаеш, сёння на трэніроўцы ў трэнажорнай зале трэнер задаў такое пытанне, ён беларус, і ён задаў мне пытанне, кажа, а чаму вы, ну вось вы там вы кніжкі выдаёце вось гэта ўсё, чаму вы не пачынаеце выдаваць па-польску? Я кажу, а навошта? Ну, мы, па-першае, не зможам канкурировать ні ў якім выпадку з польскімі выдавецтвамі, а па-другое, мы ж працуем на беларускаў, на захаванне беларускай культуры, беларускай мовы, ідэнтычнасці, вось гэта ўсё. У нас іншая місія. Таму што, напрыклад, ён мне казаў, што у яго там пыталіся, а чаму ты не вядзеш свой блог па-беларуску, а па-руску? А таму што ён жыве ў Польшчы, і сярод ягоных кліентаў не толькі беларусы, але і украінцы, казахі, карацей, усе, хто тут разумее рускую мову, людзі абсалютна розных нацыянальнасцяў, бо ягоная праца не звязаная з захаваннем ідэнтычнасці, культуры, вось гэта вось усё. Гэта просто там фізічная праца над сабой, над целам і гэтак далей. Ніякага дачынення да нейкай там культуры гэта не мае. Таму ён выбірае тую мову, якая прынясе яму больш грошай і больш кліентаў. Зразумела, што калі б ён жыў, напрыклад, у Беларусі, ён бы мог весці блог па-беларуску і шукаць сабе кліентаў, і нават рускамоўныя кліенты да яго беларускамоўнага ўсё роўна прыходзілі. У Польшчы ён паняцце нацыянальнай ідэнтычнасці сціраецца, так, і вырашае ўсё рынок. Мы ж працуем на беларускую аўдыторыю з беларускімі кніжкамі, таму у нас няма варыянтаў абсалютна ніякіх, што яшчэ рабіць, ну, нават не паўстае гэтых пытання, каб выдаваць кніжкі на нейкіх іншых мовах, бо навошта? У нас іншая місія. Ой, складаныя, конечно, эти все тэмы, я вось прям, я не ведаю, я реально як бы я знаходжуся ў экзістэнцыйным крызісе, каб ты разумеў апошні час пра засэнсаванне таго, што мы просто сізіф, які камень свой угару спрабуе зацягнуць, а камень гэты ўсё не зацягваецца. А у тебя вось, окей, у тебя гэты крызіс, ён наколькі сильно б'е па табе? Ён не б'е настолькі, каб я перастала гэта рабіць, але ён б'е, каб, ну, просто я пра гэта думаю шмат. Я не думаю пра гэта ў катэгорыях, што, можа быць, мне варта было памяняць сферу дзейнасці і пайсці туды, дзе я неважная, там не ведаю ідэнтычнасць, ведаю, пайсці ў рэстаран працаваць, прыбіральшчыцай умоўна. Ну, потым падняцца да кухара. Ты можаш і з веданнем моваў, я думаю, ты бы іншым, умоўна. Ну, насамрэч, як бы ёсць шмат спраў, якімі б мне хацелася ў гэтым жыцці займацца, якімі б я тэарэтычна магла б займацца ў Польшчы, можа быць, там яшчэ штосьці падвучыць ці што, якія не былі б завязаныя на канкрэтнай мове, якія патрабуюць працы, не ведаю, там рукамі, галавой, але ну, не звязаныя з беларускай справай. Але я не хачу гэтым займацца, пакуль я магу займацца тым, што мне падабаецца з гэтага ўсяго найбольш. То бок хочаш быць сізіфам? То бок все ж такі так, пакуль што жаданне быць сізіфам пераважае, і ну, я бачу, навошта я гэта раблю. А вот такое пытанне, ну, может быть, ты уже ведаеш на яго адказ, а может быть, ты знаходзішся акурат у пошуку адказа на гэта пытанне. Не плач, Настя. Я не плачу, у меня вока чухаецца ажно ад гэтых. Як бы, ці бачыш ты, як бы, свет у канцы тунэля? Ну, калі б я не бачыла, я б не рабіла гэта. Ці ты просто, як бы, ідзеш? Не, я... Усё ж такі не схільная рабіць штосьці дзеля таго, каб проста рабіць. Я скончу просто пытанне, я пакуль запытваў, зразумеў як бы працяг яго. Мы жывем там ужо, ну ты жывеш тут колькі, 2,5 гады? Менш за 2. Менш за 2, я тут уже 3,5 гады. І як бы прасвету на тое, што штосьці в Беларусі зменіцца, як бы, ну ён ёсць, але ён такі мерцаючы, скажем так. І ты як бы ну, і ты кажаш, што ты бачыш свет у канцы тунэля. А што, як бы, тебе... Ну, пра што ты глядзіш, якім біноклем ты карыстаеш, якімі акулярамі? Телескоп. Телескоп, як это называется, самы вялікі телескоп у свеце. Хаббл. Так, я гляджу праз Хаббл. Насамрэч, проста я мыслю не палітычнымі катэгорыямі ў гэтым. Я абстрагавалася ад палітычнай сітуацыі і спрабую проста рабіць тое, што раблю,
не задумваючыся пра тое, а зменіцца штосьці ў Беларусі, а вернемся мы ці не. Будзе безумоўна цудоўна, калі ў Беларусі ўсё зменіцца і мы атрымаем доступ да гэтай вялікай аўдыторыі. Так, але вось гэтага канца, вось гэтага святла ў канцы тунэля я не бачу пакуль што. Але я бачу... Ты па іншым тунэлі ідзеш. І так, у мяне тунэль, які агулам называецца несці беларускую літаратуру, беларускамоўную літаратуру ў масы, і ён не звязаны з палітыкай, з нейкімі палітычнымі падзеямі. То бок я бачу, што ёсць людзі, якія чытаюць кнігі па-беларуску, адпаведна, мы будзем выдаваць, перакладаць гэтыя кнігі. Все, вось, все, і вось, як бы цыкл завершаны. Просто мне хацелася б, каб гэтых людзей станавілася яшчэ больш, і я бачу, што, здаецца, іх становіцца больш, а можа быць і менш, але не важна, таму што я іх все роўна бачу. То бок, гэта такое, гэта штука, якая вельмі моцна дапамагае не здавацца. Гэта штука, якую я раблю ў сваім жыцці, напрыклад, навошта мне думаць пра тое, што, о боже мой, беларуская прырода, у Беларусі так шмат усяго засталося цікавага, што ў мяне там, не ведаю, бацькі, там яшчэ штосьці. Вось думаць пра гэта, бясконца гэта пракручваць у галаве і пакутаваць ад таго, што я не магу туды трапіць ніяк. І яны не могуць да мяне прыехаць, пакуль што тэарэтычна. Навошта мне гэта ўсё варыцца ў гэтым, калі я магу думаць пра тое, што я тут у прыгожым горадзе ўжо 2 дні ў кастрычніку запрасвяціла сонца, што для Варшавы рэдкасць, просто цуд. І я фокусіруюся на тым, што цяпер адбываецца ў маім жыцці. Так жа і з працай. Навошта мне фокусавацца на тым, што ой, да боже мой, ніколі там нічого не зменіцца, і нават калі там хтосьці памрэ, ўсё роўна нічого не зменіцца, таму што прыйдуць іншыя, бла-бла-бла. Нафіга мне на гэтым фокусавацца? Калі я магу фокусавацца на тым, на што я магу паўплываць цяпер, я могу паўплываць на тое, каб больш людзей чыталі беларускія кніжкі. Все. Натхняльна, просто вау, нас-то. Гэта... У прэзідэнты. Так, міністры культуры. Міністра культуры. Польскай. Гэта, просто гэта банальная штука, якая дзейнічае з любым чалавекам, банальная псіхалогія. Навошта фокусавацца на негатыве? Это я кажу вам, чалавек з дыягнаставаным трывожным расстройствам, які пастаянна катастрафізуе і пракручвае ў галаве найгоршыя варыянты развіцця падзей. Я тебе цалкам разумею на все 100%, тому што у меня не дыягнаставана, але я даволі такі думающий чалавек, але ў кантэксце того, што я просто пастаянна думаю. А вось ты сказала, што тебе падаецца, што чытачоў становіцца больш? Я не ведаю, ці менш. Я не ведаю, я стараюся пра гэта не думаць. Немагчыма пра гэта не думаць, калі ты хочаш развівацца, але я бачу новыя твары, я бачу новых людзей, якія заходзяць у кнігарню, якія кажуць, што ой, я пра вас не ведаю. Я магу з гэтага зрабіць выснову, што іх сапраўды становіцца больш. Можа быць, гэта проста не такія тэмпы, як хацелася б, але іх становіцца больш. Окей. Добра. Будем мыслить позитивно. Позитивная психология. У вас в выдавецтве ты отказываешь за позитив? Абсолютно. Так. Я отказываю просто за позитив, хтосьці отказывае за здоровый сенс. А хтосьці так... за зубы. А хтосьці за зубы. И неяк так все сыходится. Добра, Наста. У меня есть еще пытанне. У апошні год, падаецца, может быть, 2, у Беларусі грыміць кніжка под названием «Нячысты Мінск». Якую я так яшчэ не прачытала, хаця Макар мне яе даў, і яна ляжыць у мяне на паліцы. Нічога страшного, чарга стаіць як бы на яе, але ты як бы не спяшайся, чарга не сильно зацікаўленая. Вось, карацей, вось грыміць кніжка, пра якую я ж чую шмат добрых водгукаў, шмат дрэнных водгукаў. Апошнім часам я чую толькі негатыўныя, і таму яна ў маёй чарзе на чытанні не так моцна прасоўваецца. Карацей, то есть я чую водгукі... Кніга грыміць, факт. Яна грыміць, і гэта цалкам акей, я лічу, што калі ёсць добрыя дрэнныя водгукі, як бы, мне падаецца, што яна... як мне падаецца, аўтаркі гэтыя, хоць яны называюць себе аўтарамі, я ўсё ж таки буду называць іх аўтаркамі, яны, магчыма, не прэтэндавалі на нейкую суперпрызнанасць у свеце і на Нобелевскую прэмію, але у іх атрымалася зрабіць нейкі такі выбух у этой беларускай тусоўцы ў Беларусі.
Я хочу запытаць пра падзел вось гэтай літаратуры, якая выдаецца там, тому што, ну, напрыклад, ёсць і выдавецтва як бы ў Беларусі, і яны працягваюць выдаваць кніжкі і перакладаць кніжкі. Вось літаральна колькі тыдзень, полтора-два таму выйшаў «Хоббіт» па-беларуску ў Беларусі, там перыядычна выходзіць там і «Уладар» Мікевелевых выйшаў, і там «Ремарк» выйшаў. Крацей, нейкія кніжкі выходзяць, таксама гэтае выдавецтва робіць упор, так можна сказаць, упор на сучасную беларускую літаратуру ў выглядзе нечыстага Мінска і упор на пераклады. І вы тут робіце як бы тоже такую справу, але вы па розныя бакі, і як бы кніжкі з Беларусі сюды трэба весці альбо заказваць, а вашы таксама трэба весці альбо заказваць. Што ты скажаш пра вось гэтыя бакі краіны, па розныя бакі мура гэтага? Не хачу нікога пакрыўдзіць, хто робіць літаратуру там, але ў мяне ўсё роўна адчуванне, што асноўная частка беларускай літаратуры робіцца тут. Патлумачу сваю думку. Таму што, вось як ты зараз пералічыў, кнігі, якія ў асноўным цяпер выдаюцца ў Беларусі, гэта пераклады нейкай там класікі, Ремарк, Толкін. Гэта дзіцячыя кнігі, таму што яны бяскрыўдныя. А хто з сучасных беларускіх вядомых аўтараў арыгінальнай літаратуры выдаецца ў Беларусі? Не, ну слухай, ты як бы тут патрабуеш зашмат, мне падаецца. Ну, у Савецкім Саюзе таксама не выдаваліся кніжкі, напрыклад, але стваралася нейкая іншая літаратура, якая выдавалась, напрыклад. І яна стала таксама часткай класікі. Але колькі часу можа існаваць літаратура без выдання арыгінальных, цікавых твораў літаратуры мастацкіх? Ну, вось пачала, нечысты Мінск, нечысты Беларусь зараз выйшла. Гэта ўсё яшчэ недастаткова, па-першае, таму што гэта зборнікі, і трэба, каб вось гэтыя аўтары цяпер напісалі свае кнігі цэлыя. Па-першае, гэтая кніга перакладзеная на беларускую мову з рускай, што ўжо, ну, так часткова як бы яе апускаю у тваіх вачах. Насамрэч, я зараз гэта ўсё так жартам кажу, але сапраўды аўтары беларускай літаратуры, якія на слыху ў свеце, якія чытаюцца людзьмі сапраўды чытачамі, а не проста нейкія імёны рандомныя ў школьных падручніках, якіх ты прачытаў і забыў. Яны збольшага выдаюцца за мяжой, а не ў Беларусі. У Беларусі цяпер збольшага выдаюцца абсалютна бяскрыўдныя кнігі, якія не могуць нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам краіны. Назовем гэта так, як яны гэта самі называюць. То бок перакладная літаратура нейкая такая, класічная, не класічная, неважна, і дзіцячая літаратура. Ёсць цудоўныя дзіцячыя беларускія пісьменнікі-пісьменніцы, якія выдаюцца ў Беларусі. Напрыклад, Надзея Ясмінска, выдатная беларуская аўтарка, якая выдаецца ў Беларусі. І дзякую ёй, што ў Беларусі ёсць хаця б яна. Ну, а беларускія аўтары, вось узроўню аўтараў сусветнага маштабу не выдаюцца ў Беларусі. І ў гэтым, ну, можа быць, ізноў жа хтосьці мяне паправіць, але наколькі я бачу гэтую сітуацыю так, што збольшага беларускія аўтары, окей, не ўсе, але збольшага беларускія сучасныя арыгінальныя аўтары выдаюцца за межамі Беларусі. Окей. То бок, ну, ёсць непасрэднае раздзяленне на літаратуры там і тут. Тут можам сабе дазволіць больш. А ў чым праблема, што там не выходзяць кніжкі? Можа, ты ведаеш, ці ў цябе ёсць нейкая ідэя, разуменне, ці чаму вось як бы людзі ў Беларусі не выдаюць кніжкі? Таму што яны все фокусуюцца на палітыцы, яны не могуць выдаць, а чаму тады яны не могуць там пра штосьці іншае напісаць? Пра штосьці іншае. Я вось напісаў кніжку «Ніці», яна не пра палітыку. Ну, але ж ты не жывеш у Беларусі. Ну, вось, а чаму, я кажу ў сэнсе, што, а чаму яны не могуць напісаць такую ж кніжку і выдаць яе ў Беларусі? Зноў ж такі, тут пытанне ў грошах ці пытанне... Не, я думаю, што тут пытанне ў тым, што калі ты ўжо жывеш за мяжой, ты не будзеш выдавацца ў Беларусі. Хутчэй, калі ты жывеш у Беларусі, ты будзеш выдавацца за мяжой. Ёсць такія прыклады. Ну, як мне падаецца, проста, калі ты жывеш у Беларусі і ты пісьменнік, які мае пэўную пазіцыю, якую ты з мэтаў бяспекі ў Беларусі не выказваеш, каб працягваць жыць у Беларусі, ты не можаш наступіць сабе на горла і пісаць нейкую дарослую сур'ёзную прозу, абстрагуючыся, нават калі падзеі там адбываюцца ў Мінску, ты не можаш абстрагавацца ад таго, што адбылося 5 гадоў таму, і пісаць нейкія такія аддаленыя гісторыі. А чаму не? Ну, пачакай, вот у меня пытанне, а чаму не?
Ну, як бы... Ну, ніхто ж не піша. Вот я хочу з тобой паразважаць, может быть, крыху на эту тэму, потому что я не могу як бы зразумець, як бы, а чаму нельга аддаліцца ад гэтай тэмы і пачаць пісаць пра мінулае? Да пра што заўгодна. Ну, вось умоўна. Я правяду прыклад з Да не фэнтэзі. Вось пішуць фэнтэзі, таму што не могуць пісаць рэалістычныя творы. Напішыце там пра універсітэт, там, не ведаю, пра школу, пра... Усё роўна палітыка будзе паўсюль. Таму што, ну, вось... Ну, в сэнсе, ну, можна ж... Вось я напісаў кніжку «Ніць», і там няма ні кропелькі палітыкі. Ну, так а чаму ты не жывеш у Беларусі і не выдаў яе там? Не, ну, тому што я жывусь тут. Я ж неяк напісаў гэтую кніжку, і яна чамусьці не звязана неяк з палітыкай. І мне падаецца, што гэта магчыма як бы зрабіць, таму што, зноў ж такі, перавесці прыклад з іншых краінаў, ну, скажем так, не ўсе пісьменнікі, пісьменніцы света пачалі пісаць пра украінскую канфлікт ва ўкраіне ці канфлікт там у Газе, як бы все працягваюць пісаць кніжкі пра нейкія свае тэмы, як бы аддаліўшыся ад вот этих нейкіх праблем. Ці нават у Польшы. Яны ж не пішуць пра выбары ў Польшы, што вось перамог не той кандыдат, і яны вось пішуць... Выбары ў Польшы гэта не настолькі глобальная тэма нават для Польшчы. Яна хоць і падзяліла людзей як бы на дзве часткі роўненька па мяжы там вось гэтага галасавання, але тым не менш яна не прымусіла людзей пераехаць іх і так далей. Вайна гэта іншая справа. Але зноў жа мала ў свеце проста сітуацый падобных, калі культурная эліта проста бярэ, вось у наш час, проста бярэ і выязджае з краіны ў іншую краіну, у іншыя краіны і працягвае ствараць літаратуру там. Гэта ёсць прыклады з гісторыі, такое здаралася неаднаразова, але вось у наш час, якія ты ведаеш яшчэ прыклады, калі яны былі вымушаныя са сваёй краіны з'ехаць у іншую, таму што яны ў сваёй краіне не могуць ствараць і выказваць свае думкі. Яны могуць толькі ствараць тыя тэксты, якія будуць абсалютна без аніякага падтэксту. Мінімальны вось намёк нейкі на нейкі палітычны падтэкст, і ўсё, ты ўжо не пажаданы аўтар у гэтай краіне. Ты можаш пісаць толькі вось сапраўды дзіцячыя кніжкі. Не, я як бы з табой не згодзін. У тым сэнсе, што мне падаецца, што можна пісаць пра што заўгодна. Ну, вядома, можна. В сэнсе проста, ну, як бы... Ну, але чамусьці не пішуць. Вось, я не разумею, чаму людзі не пішуць. Ну, у мяне няма адказу на пытанне, чаму людзі не пішуць, але вось я табе тлумачу. Можа быць, зноў пытанне ў грошах? В сэнсе, што на кнігах не заробіш грошы? Так гэта заўжды так было, і калі беларускія літаратары збольшага жылі ў Беларусі, ну, вельмі малая колькасць беларускіх літаратараў жыве з літаратурнай дзейнасці. Ну, зразумела. Таму, ну, тут нічого асабліва не змянілася. Можа быць, з іміграцыяй стала яшчэ горш. Таму што, ну, у Беларусі патрэбны былі меншыя сродкі для выжывання. Ну, так. Таму, ты бачиш, як складана, ўсё роўна сюды грошы зводзяць. Дарэчы, падкаст выйдзе ў чацвер. Калі вы слухаеце нас з Прагі, то вы можете наведаць фестываль інтэлектуальнай кнігі. У нядзелю мы там з Макарам будзем вяшчаць на геніяльную тэму пра букток літаратуру. Вось якраз зноў жа да пытання прасоўвання кніжак, як можна прасоўваць кніжкі ў тик-току так, каб яны купляліся мільённымі накладамі. Конечно, у Беларусі так не спрацуе, але хто мы такія, каб не паспрабаваць. Ну так. Таму прыходзьце, як гэта называецца, расклад фестываля ёсць на сайце Прадмова.eu і ў інстаграме Прадмова, Фейсбук і ўсе іншыя сацыяльныя сеткі таксама ёсць, таму заходзьце, прыходзьце да нас, мы будзем рады вас пабачыць. Ну, а цяпер мы перайдзем да боку пісьменніцкага і пагаворым пра тое, з чаго пачаць пісаць кнігі. Калі вось раптам вы маеце нейкі рукапіс або хочаце пачаць, калі вы ў Беларусі, то хочацца спытаць у Макара. Па-першае, наогул, важнае пытанне, якое заўжды мяне цікавіла, навошта пісаць, калі можна не пісаць. То бок, ёсць пісьменнікі, для якіх пісанне гэта вось, ну, немагчыма без яго. То бок, гэта акт абавязковы, які вось патрабуе таго, каб ён выліў гэта вось усё на паперу. Ці для цябе пісанне гэта абавязковы акт, ці ты мог бы, ў прынцыпе, без гэтага абысціся? Ой, хочу сказаць, дзякуй за пытанне. Адкінуць валасы назад. За цябе адкінуць. Дзякуй. Насамрэч, гэта такое пытанне цікавае. Вось я проста не шмат размаўляў з пісьменнікамі-пісьменніцамі, таму мне складана адказаць як у іншых, але я магу пра сябе сказаць, што я пісаў як бы заўсёды. Ну вось, я проста не думаў пра то, што я буду... Хаця не, напэўна, я і думаў, што вось, а может быть, калі-небудзь я стану пісьменнікам, буду пісаць.
Ну, але гэта было такое несур'ёзнае. Але заўсёды круцілись нейкія гісторыі ў галаве, нешта я прыдумляў, нешта там спрабаваў нешта запісваць. І потым, калі я ўжо пераехаў у Польшу, ў Варшаву, напэўна, з-за таго, што шмат як бы падзеяў адбылося, і мне хацелось нейк свае думкі, вось іх настолькі назапасілася настолькі шмат, што іх трэба было кудысьці дзець, а як бы падзяліцца вось так не тое, што было з кім, караці, я тут не магу адказаць на гэта пытанне дакладна. Такі фармат, як быццам бы асабістага дзённіка, які выйшаў гэта фармат типа выплеску эмоцый, я думаю, і думак, таму што я, вось, зноў ж такі, я чалавек, які пастаянна асэнсоўвае, думае, разважае. Я часам просто включаю нейкі, я нават музыку часам не могу слухаць, таму што пад музыку я магу думаць. І таму я включаю лекцыі, нейкія падкасты, все што заўгодна, каб хтосьці казаў, даваў мне нейкія іншыя думкі, не мае, пра якія я магу падумаць, пакуль разважаю. Вось. І мне падаецца, што для мяне вось пісьменніцтва, напісанне нейкіх тэкстаў, стварэнне чагосьці, гэта выключна пра творчасць і эмоцыі. Тыпу, я вучыўся ў мастацкай школе, і я заўсёды маляваў, напрыклад. Ну, у апошнія гады я ўжо не малюю так, але магу проста штосьці пачырікаць, проста таму што, зноў ж такі, эмоцыі нейкія ёсць. І пісьменніцтва это просто таксама вось нейкі выхад эмоцый, як, не ведаю, у кагосьці это маляванне карцін, у кагосьці напісанне музыкі, у кагосьці стварэнне падкаста, у кагосьці это спорт просто, таму што, ну, карацей, для кожнага выбірае свой шлях, і у меня вось атрымалось так, што это кніжкі. Псіхолагі, дарэчы, вельмі часта раяць такі спосаб камунікацыі са светам, як дзённікавыя запісы, так. Або проста, не ведаю, ты прыходзіш вечарам дадому і запісваеш все, што адбылося, і гэта як быццам бы ты выліваеш гэта з сябе, і табе становіцца лягчэй. Таму так, гэта рабочая схема, просто хтосьці гэта робіць вось менавіта ў дзённікавым фармаце, калі ты просто апісваеш тое, што адбылося, а хтосьці сапраўды робіць з гэтага творчасць. Дарэчы, вось пра дзённікі, я памятаю, у 20-м годзе вельмі шмат казалі пра тое, што вось, а тады яшчэ Хорвард не так давно выйшаў, яшчэ быў так на ўздыме, на слыху прям, і шмат казалі, вось, нас чакае дзённік літаратура, калі вось мы будзем чытаць дзённікі. Так, прыкладна і так мне падаецца, што дзённікаў ну, гэта проста не называецца дзённікамі. Ведаеш, ёсць такое разумнае слово аўтафікшн, гэта цяпер называецца аўтафікшнам. То бок сам фармат дзённіка, ён такі даволі спецыфічны, калі ты пішаш канкрэтную дату, ну, такі вось дзённікавы жанр, ён, ну, не такіх твораў не шмат, але вельмі шмат твораў, дзе аўтары пішуць дзённік проста не ў фармаце дзённіка, а ў фармаце мастацкага тэкста, і гэта называецца аўтафікшн, калі ты, здаецца, аўтабіяграфічна нейкія свае думкі, падзеі, гісторыі са свайго жыцця творча пераасэнсоўваеш, і там, канешне, не ўсё, там не на 100% праўда, але тым не менш вялікая доля аўтабіяграфізму там ёсць, і менавіта таму гэта аўтафікшн. І гэта зараз адзін з самых распаўсюджаных літаратурных жанраў. Таму, ну, гэта ёсць, проста оно не дзённікам называецца. Беларускай літаратуры вунь час пустазелля, тое, што піша Альгерд Бахарэвіч, вось гэта ягоныя 90-е, мае 90-е, хлопчык і снег, таксама вось гэта новая кніга папяровы голем, Юля Тимофеева з мінскім дзённікам, дарэчы. Таксама нядаўна ў выдавецтве мяне няма выйшла кніга дзённік, і там даты, я не памятаю. 21? Ну, карацей, вось апошнія даты, і гэта ананімная аўтарка, якая пісала свой дзённік. Ёсць Віка Біран з яе кнігай «Я танцую», таксама, ну, она там збольшага таксама ў фармаце дзённік, то бок шмат такіх кніг. Сапраўды, і гэта мы толькі беларускую літаратуру закранулі, а ў свеце наогул вельмі шмат зараз такой літаратуры. Вунь адзін з маіх любімых нарвежцаў, Карл Уве Кнаўсгар, напісаў цэлы цыкл з кніжак вось такой таўшчыні, дзе ён расказаў проста пра сваё жыццё, назваў гэтую кніжку «Мая барацьба». Так. Гэта сапраўды, я чытаю яе па-польску, моя Валька. Гэта так было, ну, гэта зразумела з намёкам, не сціпла, але у мяне ёсць, пахвалюся Макару, у мяне ёсць іншыя кніжкі Карла Уве Кнаўсгара. З аўтографам. З аўтографам, трошкі АСМР. Тунаста wish all the best. Напісаў ён мне ў Кракаве 26 кастрычніка, амаль год таму. 24 года адстаяла чаргу. А 26 кастрычніка ты где будешь? Правильно, у Празе. Так, і вы таксама прыходзьце. І сможете у меня кніжку падпісаць. Так, і он, Макар вам напіша wish you, як у песні. To нас to all the best. Так, I only wish you the best, і гэтак далей. Есть такая песня класная. Неважно. Ну, так вось.
як бы гэта все пераасэнсоўваецца, просто называецца па-рознаму і ў розных фарматах існуе. Зразумеў. Просто для мяне вось фармат дакументальнай кнігі не настолькі блізак, напэўна, таму я, может быть, не настолькі сачу за гэтым. У мяне ёсць знаёмая, якая вельмі любіць аўтафікшн, асабліва прыродны аўтафікшн, дзе жанчыны-пісьменніцы ходзяць па лесе, сузіраюць лес і апісваюць свае эмоцыі. Вось яна вялікая фанатка гэтага, яна сама піша такое і шукае такую літаратуру па ўсім свеце. Дапусцім. Кожнаму сваё, нікога не асуджаем. Ну, а калі перайсці да больш глобальных пытанняў, якія мы разабраліся з тым, што не тое, каб для цябе пісьменніцтва это прям, ты памрэш без яго, але тым не менш гэта важная частка твайго спосабу камунікацыі са светам і экалагічнага праяўлення эмоцый, скажем так. Вау. Тады ў мяне ёсць наступнае пытанне: а як наогул пісаць, як пачаць пісаць? Я так разумею, што для цябе гэта пытанне, калі мне задаюць, а як пачаць бегаць? І я такая, абуваеш на ногі красоўкі і бяжыш. У мяне не паўстае такога пытання, а як прымусіць сябе? Карацей, калі вам трэба прымушаць сябе пісаць, лепш не пішыць. Не, я з табой цалкам згодзін тут, таму што гэтае пытанне заўсёды гучыць неяк дзіўна. Для мяне ўвогуле пытанне, як пачаць і далей вставляем што заўгодна, гучыць крыху дзіўна, таму што калі я па сабе ведаю, што калі я чагосьці хачу, я пачынаю і раблю. Не, ёсць нейкія рэчы, у якіх трэба трошкі разабрацца, там як хадзіць у басейн, табе трэба, каб хтосьці дапамог. Канешне, просто ты сам, я нікога не запытваю, а як пачаць, не ведаю, хадзіць нагамі. Ты разбіраешься, хорошо, як пачаць бегаць. Я нікога не запытваю, як пачаць бегаць, таму што калі мне цікава, я там пагляджу відосы, напрыклад, мне захочацца, я прыйду да нас, скажу: Нас, слухай, вот я хочу пачаць бегаць, у меня будуць іншага кшталту пытанні. І у меня гэта пытанне не стаіць, таму што я просто сапраўды, як я і сказал, выплёскаваю свае эмоцыі. Але я ведаю, што вот, зноў ж таки, перайсці на іншы ўзровень, калі я ўжо зразумеў, што я там штосьці хачу пісаць, што мне гэта падабаецца, я памятаю па сабе, што я шукаў нейкія умоўна лекцыі, нейкія там кніжкі пра тое, як пісаць кніжкі, увогуле, каб зразумець, што трэба рабіць. Нічога з гэтага мне не дапамагло, калі сказаць шчыра. Чытаў ты такія легендарныя кніжкі, як Стывен Кінг? Конечно, Стывена Кінга. Нет, Кінга чытаў, як написать книжку, она так и называется. Як писать книжки. Все, что я запомнил, что треба писать 1000 слов на день, и все. Это такой парада, можно карыстацца ёй, але... Секрет расскажу тебе. Я прачытала вельмі шмат кніжак пра тое, як пісаць кніжкі, і галоўная парада, якая аднолькавая паўтараецца з кнігі ў кнігу, яна выглядае так: просто пішыце кожны дзень. Вось. Я цалкам згодзін з гэтым, таму што калі з'яўляецца нейкая ідэя, просто я не магу просто заснуць, калі я пішу, ты сидзіш і пішаш, ты ні пра што іншае не можаш думаць. А часам ты просто выключаеш, думаеш: не, пойду пашпацырую па вуліцы, і не пішаш. Таму, калі у вас есть жаданне пісаць, то мне падаецца, пішыце, просто пачніце, адкройце свой ноутбук, ці там iPad, ці телефон, ці нататнік. Я слово нататнік узгадываў. Перелічыў усё. Адкрыйце сваю мікрахвалёўку, пасудамыйку, на чым там яшчэ можна. Вось, крацей, знайдзіце той спосаб, які вам комфортен, і пачніце пісаць, запісваць тую ідэю, якая у вас ёсць. Таму што я вось па сабе магу сказаць, што калі я пачынаю пісаць нейкую кніжку, я іх напісаў 2 ўжо, магу падзяліцца парадамі вялікіх, я не ведаю, чым яна скончыцца, я просто пачынаю запісваць тое, што мне ёсць у галаве, просто першыя словы, які прыходзяць да галавы, там, вось, часцей за ўсё кніжка «І што апошняе пакаленне, што і ніці», яны пачынаюць акурат тым, што я першы запісаў нататнік. Там ты бяжыш, вось гэта ўсё, ці там з дыялога, якія ніці пачынаюцца. Я просто як его запісаў, так ён перакачываў самую фінальную версію. Але ж ёсць, вось ёсць такія пісьменнікі, якія пішуць па поклічы душы, інтуітыўна, так, это інтуітыўнае харчаванне, інтуітыўнае пісанне. Але ёсць жа пісьменнікі, я назову гэта такім больш грубым словам рамеснік, напрыклад, аўтары жанравай літаратуры. У жанравай літаратуры, там фэнтэзі, дэтэктыўная літаратура, фантастыка, у іх все ж такі ёсць там нейкія каноны жанру, якія трэба
якім трэба следаваць просто для таго, каб у цябе атрымаўся добры твор у гэтым жанры. Канешне, заўжды можна парушаць правілы, але, напрыклад, у дэтэктыўнай літаратуры ёсць такі звод правілаў, паводле якога павінен быць напісаны твор, кшталту, што разгадка не павінна быць містычнай, ну і там яшчэ процьма якіх там мы павінны ісці за, ну, нам павінны адкрывацца тыя ж факты, якія адкрываюцца дэтэктыву, каб мы таксама маглі сачыць за расследаваннем і гэтак далей. І атрымліваецца, што ўсё ж такі ёсць нейкія правілы, якім трэба, ну, кнігі па пісьменніцкім майстэрстве, нейкія правілы, якім трэба навучыцца, калі ты хочаш пісаць штосьці у нейкім жанры, там даведацца, што такое арка персанажа і гэтак далей, усе гэтыя рэчы. Ці ёсць у цябе жаданне вось неяк развівацца ў пісьменніцкім майстэрстве вось настолькі? Бо я ўжо столькі кніжак пра гэта прачытала, што хіба ўжо магу сваю пісаць. Ну, напішы сваю, я ее прачытаю. Слухай, насамрэч, я разумею, пра што ты кажаш, але разам з гэтым мне падаецца, што можна пачаць пісаць кніжку без веданняў, таму што, ну, ты праводзіла прыклад пра дэтэктыў, а вось зноў ж такі ніці, як бы это ў пэўным сэнсе дэтэктыў, можна его назваць, таму што герой разгадвае як бы загадку. Ну, так. Я нічога не ведаў пра тое, што ты там казала, што раскрывае. Містыкай, ну, карцінелька, каб у цябе там духі ў канцы з'явіліся і такія вось гэта духі. А што ты спойлерыш? Ну, можа, там ёсць духі, ну і праўда, што ніхто не ведае пакуль што. Ну, проста, вось, напрыклад, ёсць кніга Стывена Кінга «The Outsider», «Чужак» яна выходзіла, серыял, і гэта твор, які пачынаецца цудоўнай дэтэктыўнай завязкай пра тое, як чалавек здзейсніў нейкае злачынства, але ёсць камеры відэаназірання, якія паказалі, што гэты чалавек быў наогул зусім у іншым месцы. І як такое магчыма? І вось я пра спойлеру, тому што гэта жахлівы твор, які не хачу, каб ніхто чытаў пры ўсёй маёй любові да Кінга. І гэта ўсё разгадкі разгадваюцца магіяй вуду і гэтак далей. І, ну, нічога дэтэктыўнага ў гэтым няма. І вось мне было вельмі балюча, калі Стывен Кінг са мной такое зрабіў. Слухай, ну вось мне падаецца, што безумоўна вось про дэтэктывы я не могу сказаць, тому што нейкім чынам як бы, ну я не могу сказаць, што это все ж таки дэтэктыў прям класічны ці нейкі, зусім не, як бы там просто ёсць элемент загадкі. Да, элемент вось, да. Напэўна, калі у вас ёсць прям ідэя напісаць нейкі жанравы вось твор, то можна пачытаць штосьці, паглядзець, запытаць у чата GPT і так далей. Ці да нас, ты яна кніжку уже пішет. Вось, я разумею, вось яшчэ хочу сказаць, што у меня зараз ёсць нейкая ідэя напісання кніжкі іншай, і для яе мне трэба пашукаць інфармацыю і шмат набрацца этой інфармацыі. І я як бы вось даследую в пэўным сэнсе гэтую тэму, пра якую хочу напісаць. І, безумоўна, тут есть момант падрыхтоўкі, і я разумею, што я не магу сесці і пачаць пісаць просто, таму што мне трэба тэрміналогіі набрацца і так далей, і ўвогуле зразумець асяроддзе, у якім знаходзіцца герой. Вось. Таму, напэўна, бываюць кніжкі, да якіх трэба падрыхтавацца, альбо фэнтэзі, фантастыка, калі вам трэба стварыць свет, трэба прадумаць яго, канешне, ну, трэба крыху падумаць, пахадзіць, але я ўсё роўна лічу, што можна пачынаць пісаць, проста ў працэсе там змяняць гэта, перапісваць рукапіс, які ў вас ёсць, нічога страшнага ў гэтым няма. Ну так, і калі ты атрымаеш нейкія водгукі ад крытыкаў, там дасведчаных людзей, якія прачыталі ўжо вялікую колькасць кніжак чужых і плюс кніжак па пісьменніцкім майстэрстве, і калі яны табе кажуць, напрыклад, што вось у цябе ёсць там праблемы з развіццём персанажаў, там умоўна персанажы плоскія, персанажы не развіваюцца, то вось у такім выпадку ты спрабуеш, ты там, не ведаю, перачытваеш сваю кніжку, спрабуеш зразумець, што яны маюць на ўвазе, і ўжо неяк думаеш далей у гэтым кірунку, як это... Ну, вось у меня тут ёсць просто прыклад. Я пасля пераезда вось прямо адразу упершыню скончыў пісаць кніжку. Назва ў ёй была «Канец», і яе прачытала 2 чалавекі, моя сестра і моя мама. Яны далі, я давяряю цим людзям, таму што яны шмат чыталі. І яны як бы давольна жорсткай форме як бы я раскрытыкавалі, але я іх пачуў, і я зразумеў, типу, што як бы кніжка я не пайду выдавец. Ёсць праблемкі, я не буду нікуды яе дасылаць, як бы.
І ну как бы потым я напісаў яшчэ нейкі невялічкі твор, зноў атрымаў нейкія водгукі. Калі я ўжо напісаў апошняе пакаленне, я зразумеў, што зноў ж такі я скінуў сястрэ, маме, яшчэ камусь. Мне людзі сказалі типа, блин, ну это штосьці цікавае, як бы, і я як бы напэўна паверыў у сябе і даслаў у выдавецтва. Вось як бы. Таму як бы напэўна трэба знайсці вось тых людзей, якія шмат чытаюць, якім ты можаш давяраць, і паказваць ім гэтую кніжку, ну, рукапіс, які ты напісаў. Ну так, і ў тым ліку. І так, ну, бета-рыдары, нават пісьменнікі з іменем все роўна дагэтуль карыстаюцца паслугамі бета-рыдараў, таму што нават яны могуць напісаць нейкае глупства. А тады... Не будзем паказваць пальцам. Тады такое пытанне. Пра што пісаць? Зноў жа, адкуль узнікаюць у тваёй галаве думкі, гэтыя ідэі, ці ты сядзіш і думаеш, а пра што мне напісаць, ці, як мы ўжо зразумелі, хутчэй думка нейкая прыходзіць да цябе, і ты яе запісваеш, а не думаеш, пра што ж напісаць. Ну, так, сапраўды, мне, зноў ж такі, я шмат думаю, і проста ў пэўны момант мне ў галаву прылятае фраза «апошняе пакаленне». Я такой, выбух у галаве і пачынаюцца разважаць. Ці вось з ніцямі была гісторыя, што мне прыйшла думка вось гэтая, што вёска, дзе знікаюць нябожчыкі. Настя сказала, что это жудасная назва для кнігі, і добра, што змянілі. Конечно, ну что это такое? Вось, і потым назва змянілася. Ну, вось, просто з'яўляецца нейкая вот эта фраза, спалучэнне словаў, і потым я іх раскручваю ў сваёй галаве. Бываюць фразы, якія прыходзяць мне да галавы, і я іх, ну, як бы спрабую раскруціць, і яны не раскручваюцца, а бываюць... Запішваеш у нататнічак і чакаеш іншага. Так, просто чакаеш і думаеш, наколькі тебе самому было б цікава вось пісаць ці разважаць на гэтую тэму, і пэўны момант, калі абрываецца, то не пішаш. Вось, все. Ну, ці чуў ты ўжо ад нейкіх там сяброў, ад тых, хто прачытаў кніжкі, фразы кшталту Макара, напішы вось пра гэта, а чаму б табе не напісаць пра гэта? Людзі, они больше, они не просто кажуць, напішы вось пра гэта, они пачынаюць расказваць гісторыю і кажуць, типа, напішы маю гісторыю. Яны прям распавядаюць гісторыі і кажуць, вось гэта, хай там будзе. Але я ўпэўнены, што ў розных людзей можа быць па-рознаму з гэтымі ідэямі, можа быць, хтосьці па-іншаму прям сядзіць і там выкрэслівае, запісвае 10 тэмаў, і потом іх выкрэслівае, застаецца адна, і потым наражаецца гэтага кніга. Все можа быць. Ну, здаецца, калі вось ты пісьменнік-рамеснік, сапраўды, калі ты ўжо калі ты ж штампуеш там, не ведаю, кожны год кніжкі, то хутчэй за ўсё, можа быць, у цябе ёсць нейкі такі спіс тэм, і ты падыходзіш, ну, многія ж аўтары падыходзяць да гэтага больш утылітарна, да паэзіі, да паэзіі таксама, да прозы больш утылітарна, то бок гэта рамеснікі, якія ведаюць законы стварэння мастацкага твора і карыстаючыся гэтымі законамі, але тым не менш там ёсць доля творчасці, і ўсё ж такі гэта атрымліваюцца там добрыя мастацкія творы. Ну, тады можна пагаварыць больш падрабязна ўжо пра тваю кніжку. Што тебе распавесці, Настя? Давай акрэслім сюжэт без спойлераў, таму што гэта ўсё ж такі такая кніга, у якой важны фінал і то, як там ўсё разруліцца гэтай. Хоць, ну, там няма дэтэктыўнага расследавання як такога, там, дэтэктываў паліцэйскіх, вось гэта ўсё, але ёсць чалавек, які сутыкнуўся з пэўнай загадкай, раскрыццё якой, ён як Зінаіда Юр'евна. Яму не, это больш за ўсіх трэба, і яму не ўсё роўна. І ён хоча гэту загадку разгадаць. Мне вообще больше всех не надо. Так. Ну, гісторыя, вось як я сказаў, што прыйшла да галавы ідэя, што вёска, дзе знікаюць нябожчыкі. Адкуль ты браў гэтую вёску? Вось гэтая вёска Крупа, адкуль яна ўзялася? Гэта нейкая, гэта зборны вобраз, ці гэта вось твая нейкая мясцовасць знаёмая табе? Гэта прям вёска Крупа, існуе такая вёска, але я апісваў іншую вёску, не вёску Крупа. Нормально, просто абазваў яе так. Просто я её так назваў, так. І ў пэўным сэнсе я апісваў нейкі зборную салянку ўсяго таго, што я бачыў у вёсках, в сэнсе там школу нейкая, вось, там поле, вось гэта ўсё. Мне не было нейкага канкрэтнага абряда, з якога я гэта спісваў, таму што абряд увогуле з'явіўся пасля спектакля «Шэпты», які я пабачыў у Варшаве, у якім дзейнічаюць, як бы там на сцэне дэкарацыі вісяць ніці, і там ёсць як бы шаптухі, па кнізе Сергея Лескіця. Да, вось, я пабачыў у спектаклю ў Варшаве, тады я пісаў гэтую кніжку, і я зразумеў, мне да галавы прыйшла вот эта назва ніці, і я зразумеў, што там павінна быць шаптуха, і што нябожчыкі павінны знікаць пасля абряду, які называецца ніці, і перарезанне вот этой ніткі прыйшло да галавы, крацей, склалась карцінка нейкая, я працягнуў пісаць. А ў чым было пытанне?
Акрэсліць тэму. Ну вось, мы акрэслілі тэму, в сэнсе, што малады настаўнік з Менска прыязджае ў вёску, якая знаходзіцца паміж двух лясоў, паўночны і паўднёвы, адзін забаронены, адзін светлы, все па класіке, мне падаецца. Так. Вось, і ён сутыкаецца тым, што ў гэтай вёсцы праводзіцца абряд, ніці, які называецца, і пасля якога знікаюць нябожчыкі. І ён, як бы, вось, чалавек, якому не сядзіцца, так можна сказаць, якім не пагаджаецца з тым, што людзі вераць у нейкую магію, пачынае шукаць адказ на гэтае пытанне, і вось праз гэта мы разам з ім даведваемся, што адбываецца ў гэтай вёсцы. Ці шмат, зноў, як у першай твоёй кнізе, ці шмат у галоўным героі ад цябе? Вось гэта малады настаўнік, які прыехаў на размеркаванне, ці праходзіў ты праз такі шлях? Ці праходзіў ты праз размеркаванне? Не, я ніколі не жыў у вёсцы даўжэй за... Ладно, на лецішчы я мог жыць месяц у бабулі зусім маленькім, але доўга у вёсцы я ніколі не знаходзіўся, таму гэта проста нейкая... зноў ж такі зборка нейкіх гісторый, якія я чытаў у СМІ, якія распавядалі нейкія знаёмыя людзі, знаёмых людзей, і вось нейкім такім чынам склалась эта гісторыя, і у галоўным героі параўнанні з апошнім пакаленнем, мне падаецца, зусім няма мяне. Это нейкі... Ну, зусім іншы, так. Зусім іншы герой. Такая кніга, ну, она вельмі моцна адрозніваецца ад апошняга пакалення, там ужо яна больш зімовая атмасфера. І, дарэчы, я зараз зразумела, што калі апошняе пакаленне такая задушлівая спёка Мінска, так, то тут хутчэй... І вокладкі ў іх, дарэчы, розныя заўважыла. Я толькі зараз зразумела, што адна белая. Так, гэта гарачая, а гэта больш белая. А гэтая кніжка, у якой сапраўды больш зімы, герой мёрзне і хварэе пастаянна, яго спрабуюць лячыць, і гэта, ну, такая, сапраўды, здаецца, своечасовая яна выйшла. Дарэчы, я толькі зараз это зразумеў. Вось, это выключна супадзенні. Супадзенні? Так, не думаю. Нет, як это... Случайности не случайны, як казаў Шифу у панде, кунг-фу панде. Ты не глядзела? Не, але мне здаецца, што яшчэ хто-небудзь гэта гаварыў, можа, які-небудзь герой з класікі. Не, можа быць. Ну, будзем цытаваць кунг-фу панду, окей. І мастер. Такі вось узровень інтэлігентнасці ў гэтым падкасці. Інтэлектуальная кніга. Так. Інтэлігенцыя выехала за межы Беларусі. У мяне пытанне да цябе, як да чалавека, які чытаў гэту кніжку. Што ты пра яе можаш сказаць? Может быть, што цябе зацікавіла, ці, может быть, што наадварот не спадабалось? Тут уже размова як бы аўтара з чытачом. Мне спадабалася, што гэтая кніга на такую тэму, таму што я з папярэдніх беларускіх твораў пра размеркаванне магу успомніць «Возера радасці» Віктора Мартиновича. Кніга, якая таксама была пра размеркаванне, бо гэта, ведаеш, такая чыста наша фішачка. Я не ведаю, ці ёсць хіба, ну, у іншых краінах, нават блізкіх, няма такога паняцця, як размеркаванне. Тое, што ты павінен прыехаць кудысьці, асабліва калі цябе адпраўляюць не ў тваім горадзе на размеркаванне, а наогул нейкую вёску, і ты павінен у нейкай пердзе жыць з нейкім мужиком, які там працуе ветэрынарам, і гэта, ну, такі, гэта вельмі цікава было расказаць замежнікам пра гэта. То бок гэта такая кніжка, якая, яна як бы пра Беларусь і чыста беларускія прыколы, але вельмі класная на экспорт у тым плане, што вось, ну, каб людзі даведаліся, што такое можа быць, што ты, не ведаю, жыла ў Мінску з бацькамі ў цудоўнай кватэры, але потым так апынулася, што ты фігова вучылася, аказалася, што ты фігова вучылася, і цябе адпраўляюць на размеркаванне ў вёску Малыя Драндуны Жопінскага раёну. І, ну, і ўсё, і ты мусіш там жыць у якім-небудзь клапоўніку. Гэта нам так, калі мы на філфаку вучыліся, і у нас была сустрэча з дэканам, прысвечаная размеркаванню акурат перад выпускам, і ён там казаў, што, вось, магчыма, хтосьці з вас накіруецца ў вёску Малыя Драндуны. Аптыміст, канешне, быў. Вось. І, ну, і гэта вось сама вось гэтая ідэя. Магчыма, ёсць яшчэ таксама творы пра размеркаванне, проста мне так адразу ў галаву не прыходзіць. Вось апошняе такое яркае, што я чытала, гэта акурат «Возера радасці». Таму вось ужо гэта чапляе. Плюс таксама гэта кніжка незвычайна напісаная, і, шчыра кажучы, ну, мне ламалася галава. Пэўны, вот, трэба было
прывыкнуць да таго, якім чынам размаўляюць людзі у гэтай мясцовасці. Вы калі будзеце чытаць, вы зразумееце, пра што вядзецца гаворка. Зразумееце-ка. Так, зразумееце-ка. Гаворка-то ідзе-ка. Я не магу, мне просто это было вельмі мазгаломна, але рэальна людзі так гавораць. Я літаральна некалькі дзён таму была вымушана размаўляць з жанчынай старэйшага пакалення з Беларусі, і яна гаварыла, ну не так, як твае персонажы, але ў яе таксама была пэўная свая асаблівасць маўлення, і у мяне ламаўся мозг яе слухаць. І, гэта таксама такая асаблівасць кнігі. Яна як бы напісаная не трасянкай, не такая мастацкая асаблівасць, але вось мастацкая асаблівасць у тым, як гавораць персанажы, у залежнасці там ад таго, колькі часу яны правялі ў гэтай мясцовасці. І таксама цікава, што ёсць галоўны герой, з якім сябе могуць атаясаміць многія людзі, якія таксама праходзілі праз гэта, праходзілі праз размеркаванне, і таксама пастаянна хацелася збегчы, і як быццам бы наступае такая безвыходнасць, што ты ўжо пачынаеш чапляцца за любую дробязь, і, як мне падаецца, з чаго раптам ён вырашыў даведацца, што там адбываецца. Таму што яму яшчэ ў той вёсцы рабіць, та ё-маё. А тут такія прыкалюхі, нябожчыкі знікаюць. Канешне, больш за ўсіх трэба. Вось, таму, як бы, мая чытацкая ацэнка такая, што тут сапраўды шмат цікавага, чаго... гэта проста дынамічны раман, у якім адбываюцца нейкія цікавыя падзеі. Гэта тое, чаго мала ў літаратуры беларускай сучаснай, якая імкнецца да стварэння вялікіх раманаў з задумамі пра вечнасць і гэтак далей. А ёсць проста кнігі, якія ты прачытаў, як паглядзеў кіно, як паглядзеў серыял нейкі. Ты, не факт, што ў цябе там штосьці ў галаве пасля гэтай кнігі застанецца, але гэта не заўжды патрэбна. Праўда. Я часам сутыкаюся з людзьмі, якія мне кажуць, што ой, а навошта вось ты гэта дэтэктывы там нейкія чытаеш. А я не разумею, што не так з дэтэктывамі. Я слухаю даволі шмат аўдыокніжак, якія проста дапамагаюць мне правесці час. Напрыклад, я там шмат бегаю, яшчэ штосьці раблю рукамі, і мне трэба, каб у гэты час штосьці гаварыла. Ад таго, што я паслухаю кнігу ў аўдыё, я не ўспрыму яе горш, але я слухаю аўдыё тыя кнігі, якія хутчэй за ўсё наўрад ці б чытала на паперы, але для мяне гэта як паглядзець серыял. Я і серыялы гляджу, і якія-небудзь там лёгкія слухаю аўдыокніжкі. А ёсць людзі, якія думаюць, што літаратура павінна быць толькі пра высокае, і вы павінны чытаць толькі штосьці, што вось вам штосьці дае. Мне дала гэтая кніжка, яна мне дала там цудоўныя 8 гадзінаў часу, пакуль я яе слухала. Всё. Я з табой цалкам згодзін, і ў мяне нават у галаве такая думка зараз аж самому смешна стала. Крацей, у кожнай культуры ёсць шмат гаўна, шмат сярэдняга, і ёсць нейкі адсотак добрага. І ўсё гэта складае вось гэтую культуру, таму што без вялікай колькасці дрэнных серыялаў ці сярэдніх серыялаў не будзе вось тых добрых серыялаў ці фільмаў, якія ствараюць у Амерыкі. Так вось, я гатоў быць... Да чаго ты сябе адносіш? Тым сярэднім ці тым... ладно, говном не хочу быць, але той сярэдзінкай я гатовы быць, просто каб на маём фоне кнігі Альгерда Бахарэвіча выглядалі вельмі крутымі. Вось гэта самаахвяраванне, вы чулі гэта? Насамрэч... Я да таго, што ў мяне няма мэты пакуль што, можа быць, а можа і ўвогуле, напісаць нейкі вялікі твор, які застанецца на вечныя векі. Просто хутчэй ідэя такая, чтобы у тебя была кніжка, з якой прыемна правесці вечар 2-3, в залежнасці ад таго, наколькі хутка ты чытаеш. Так, і будзем шчыры, кнігі Альгерда Бахарэвіча, пры ўсёй маёй любові да Альгерда, яны не для ўсіх. Яны не для шараговага сярэднестатыстычнага чытача якой-небудзь дзяўчынкі пакалення тик-току. Яна не будзе чытаць кніжку Альгерда Бахарэвіча, але каб яна штосьці прачытала па-беларуску, ёй патрэбная кніжка Макара. І, все просто кожны з тик-тока, моя ця. Так. Выдатна. Як бы тебе могуць прачытаць дарослыя людзі, і у нас быў прыклад, як некалькі дзён таму, калі выйшла кніжка Макара, у нас у кнігарні на аўтограф-сесію прыйшоў дарослы чалавек, як бы чалавек сталага ўзросту, нават старэйшы за мяне, і які прачытаў кнігу, які купіў другую кнігу, таму што яму спадабалася першая, і яму было што абмеркаваць. То бок, гэта ж ты ніколі не ведаеш, каго гэтая кніга можа зачапіць. Можа быць, мая бабуля, калі ёй зараз перадаць гэту кніжку, яна таксама з задавальненнем прачытае. Напраўда, будзе
выпытваць у мяне, што такое KPI, што такое там яшчэ штосьці, ну, але тым не менш прачытае, я думаю, ёй будзе окей. Не, я з табой цалкам згодзін, таму чытайце кніжку «Ніці», якую можна купіць у выдавецтве. Не цягніце і чытайце ніці. Ці, як сказал Андрей Миколаевич, ніці зацягнуць і цябе. Так. Карацей, кніжку можна купіць на сайце кнігаўка.com. У стацыянарнай кнігарні кнігаўка з задавальненнем вам яе прадам, а Макар яшчэ і падпіша, можа быць, калі буду на месцы. На Алегры можна купіць дакладна. Хутка з'явіцца і на Эмпіку таксама можна будзе купіць. Вось, на Эмпіку можна будзе купіць. Яшчэ веду, што яны ёсць у букіністцы ў Варшаве. Ўжо так правяралі на днях, ляжаць на самым бачным месцы. Заходзьце ў букіністку ну і шукайце ў іншых кнігарнях, магчыма, яна таксама будзе з'явіцца. Это ўжо не да нас, не да мяне пытанне дакладна. Вось, і прыходзьце да нас з Настай у Прагі 26.10. А 15 гадзіне, падаецца, недзе там. Калі таго пераправярайце ў праграме прадмовы, мы там пагаворым пра кніжкі, таксама яшчэ трошкі. Так, Наста, давай цяпер адкажам на колькі пытанняў, як мы абяцалі, нам даслалі іх дзесьці на Казбоксе ці ў Ютубе, падаецца, у нас 2 пытання ёсць. Першае пытанне, яно гучыць так: што такое лактозная таблетачка? Мне гэта трэба. Настя, гэта пытанне для цябе, таму што я не адразу ўзгадаў, пра што ўвогуле ідзе гаворка. А я, пабачыўшы гэта пытанне, адразу зразумела. Я гаварыла там у выпуску, дзе мы гаварылі пра ежу, я расказвала пра марожанае, пра тое, што я не заўжды магу яго есці. Дакладней, часцей я не магу яго есці. Ну, але калі ўсё ж такі мне хочацца з'есці маё любімае мяккае марожанае, мне перад гэтым трэба выпіць лактозную таблетачку. Гэта таблетачка, якая дапамагае расшчапленню лактозы, з чым не спраўляецца мой арганізм самастойна. І вось ёсць спецыяльныя таблеткі. Мне здаецца, іх можна купіць шмат дзе, нават не ў аптэцы. Свае я купляю проста ў Росмане. Яны называюцца Карацей, свае таблетачкі я купляла... гэта з ДМ, аказваецца, але, здаецца, у Росмане такія ёсць. Я купляла у ДМе ў Венгрыі, тому што ў Польшчы, наколькі я ведаю, ДМы не так распаўсюджаны, бо у Венгрыі, у Будапешце, прынамсі, яны як Росман на кожным кроку, літаральна. Называецца лактаза па-нямецку 6100 міні-таблетан. І далей нейкае вельмі доўгае слово па-нямецку. Ну, я думаю, што вы можаце лёгка пагугліць. І ёсць нейкія іншыя прэпараты, якія проста вось дапамагаюць. Просто маленькая таблеточка, якая дапамагае перапрацаваць малочны прадукт. Так, мне тут няма чаго дадаць, у мяне няма такіх праблем, таму пераходзім да наступнага пытання. Яно гучыць так: дзякуй, клічнік. Дзякуй, нештачка чакала менавіта топ-5 супоў. А як вам азіяцкая ежа? Наста, спачатку я падзелюсь хутка сваім топ-5 супоў. У меня тут нічога новага, не ведаю, надзвычайнага. Я люблю, падаецца, ўсе супы, якія толькі магчыма. Это і крем-суп, і борщ, і, не ведаю, і рассольнік, і суп. Нават я люблю, дарэчы, этот, як называецца, белый такой малочны суп з макаронамі. Карацей, я, падаецца, люблю любой суп, які толькі магчыма. Халаднік таксама люблю, мы пра яго размаўлялі. Таму топ-5 я не магу скласці, таму што ў мяне, як мы высветлілі ў папярэднім нашым выпуску пра ежу, у мяне стаўленне да ежы без нейкага піетэту, альбо, як Настя сказала, без культа. Так. Вось, цяпер нас табе слова. Ну, я не магу супоў. Топ-5 у сэнсе па месцах не магу рассартировать. А ты расставь, тебе просяць. Окей. Пятае месца. 5 месца, добра, няхай на 5 месцы будзе гуляш венгерскі. Гэта 4 месца. 12 points goes to... Не, окей. На 5 месцы будзе сырны суп з курыцай, з плаўленым сырам і з гэтымі сухарикамі. Окей. На 4 месцы будзе гуляш. На 3 месцы фасолевы суп. На 2 месцы будзе рыбны суп з вяршкамі, з ласасём. Фінскі рыбны суп, я гэта звычайна называю. Вот этот суп я не ем, дарэчы. Чаму? Рыбны суп для мяне траўма дзяцінства, это ухава. Не, я не люблю таксама. Я люблю з чырвонай рыбы, ну, як бы, можа быць, гэта... Ну, але я гэта гатавала пад назвай рэцэпта фінскі рыбны суп. Окей, можа быць. І на першым месцы... The winner of the Eurovision Song Contest. Мне не спадабаецца, таму што гэта
Грыбны суп з перлоўкай. Грыбны суп не павінен існаваць меркаванні. Пачакай. Он не павінен знаходзіцца на першым месцы. Бонуснае 6-е месца гэта маё адкрыццё мінулага года, гэта том-ям. Вось, дарэчы, далей мы будзем гаварыць пра азіяцкую ежу. Я неяк адкрываю для сябе азіяцкую ежу, апошнія, можа быць, гадоў 7. Раней я зусім яе не ела. І вось том-ям раптам аказаўся тым супам, які вельмі цудоўна дапамагае, калі ты хварэеш, калі ў цябе насмарк, калі тебе трэба прабіць усё, каб ты прапацеў проста наскрозь, каб слёзы ліліся. Вось том-ям. Окей. І тады другое пытанне, якое ўжо прагучала. Як вам азіяцкая ежа? Я зноў ж такі тут магу даволі хутка адказаць. Я не тое, што шмат ел азіяцкай ежы, акрамя сушы, і, падаецца, 2 разы ел гэты суп, как он называется? Такой самы... Рамен. Вось, так, рамен. Падаецца, больш я нічога не ел з азіяцкай ежы. Розныя там. Таму мне тут... Суп-фо, ці там якія-небудзь... ладно, окей. Тады... Таму я магу сказаць толькі адно, што я даволі люблю сушы, але я больш люблю сушы есці дома, в такім класічным фармаце, калі ты заказваеш себе этот зестав, як это называется? Сет. Набор. Карыстаючись славянскімі словамі, а то зестав, сет. Хаця зестав хіба таксама будзе славянскім, польскай. Зестав, я просто не памятаю, як у Беларусі назывались. Сет, мне падаецца, они назывались. Карацей, вось заказваеш себе гэтыя сушы, альбо у меня пад домом есть добрая сушарня. Я просто прыходжу туды, раблю заказ, просто там 30 хвілін прыходжу, забіраю іх, і дома у кампаніі ці з фільмам супер заходзіць. У меня тут таксама няма нікага, што нейкі сушы люблю больш, нейкі менш, агулам все добра заходзіць. Вось я якраз такі чалавек, які абсолютна не разумее прыкола сушы. Я спрабавала іх некалькі разоў у добрых месцах. Абсолютно не мой фармат ежы. Я не люблю холодны рыс. Я не люблю холодную рыбу. Толькі калі гэта не проста чырвоная рыба на бутербродзе. А так, мне не зразумела гэты фармат, мне не смачна. І не трэба казаць, што я просто не спрабавала смачных. Такое бывае, што ежа не заходзіць. Ты ўвогуле казала таксама ў падкасці пра ежу, што тебе больш ты любіш цёплую ежу і ты грэеш все, што там сушы для мяне вельмі дзіўны фармат ежы. Можна ежы цёплую, сушы гарячыя. Я ведаю, што гарячыя ролы бываюць, але не знаю, не маё, не разумею прыкола. Але пры гэтым я люблю азіяцкую ежу, вось я люблю том-ям, хаця я не люблю ні рамен, ні фо, таму што для мяне гэта хрючава трошкі. Асабліва калі шмат у супе усяго накіданае, я не разумею гэтага, але я окей з тым, што камусьці гэта падабаецца. Фо таксама я паспрабавала не так даўно ўпершыню і зразумела, што кажуць, што гэта добры пахмельны суп, а ў мяне не бывае пахмелю, бо я не п'ю, таму мне няма сэнсу яго есці. Трэба напіцца нас. Так, каб ацаніць усе вартасці, але вось том-ям мне зайшоў менавіта з прычыны таго, што ён такі ядроненькі. А так я люблю ўсе гэтыя курчак, хрупёнцы, крэветкі ў паніроўцы, таксама з якімі-небудзь рысам. Я люблю цёплы рыс, нармальна стаўлюся да рыса. Розныя там наборы, лапша, удон, вось гэта ўсё, у прынцыпе, ем, не тое, каб суперчаста, але магу з'есці. А ролтон лічыцца азіяцкай кухні? Магчыма, ёсць жа гэтыя ўсе лапша булдак. Я вось прапусціла, у мяне сябры рабілі дэгустацыю лапшы гэтай вось всякай з вострымі гэтымі соусамі, а я ў той дзень працавала як лох. Таму не змагла наведаць яе. Але наогул я не люблю острую ежу, не ем. А яшчэ я зараз падумал, я не помню, што это азіяцкая ежа, ты зараз скажы мне. Вось на Червенском рынке было шмат таких кафе, они так назывались. Сайгон назывались. Так, там же всякие Том Хас, памятаешь, там такие вось колба? Я не памятаю стравы оттуль, бо я там ела бульбу фры. Вось, и там была такая страва, и она называлась... Чего на Червенском, коли на Ждановичах? Ой, на Ждановичах, пробачьте. Я оторвался от народа. Так. Там еще и драники робили. Сайгон... Это ж легендарнае месца. Мы туды, калі ездзілі купляць адзенне на Жданы, мы заўжды заходзілі ў Сайгон, і я памятаю, што мой айчым заўжды заказваў сабе вось гэты суп, яшчэ штосьці заказваў, а мне заўжды бралі проста бульбу фры, таму што я была малая і не разумела прыкола гэтай ежы. Вось. Я вельмі любіў вот это. Я толькі любіў з этого на Жданович ездзіць, таму што там былі эти кафе Сайгоны, і там як бы
у нашай сям'і был адзін правільны Сайгон, который мы толькі туды хадзілі, там чамусьці заўсёды стаяла чарга, ну, напэўна, там... Мы таксама толькі ў адзін хацелі, але не ведаю, ці я той же гэта, ці таксама быў ён правільны. не ведаю, што это было, і вось тое, што мне падабаецца, это называецца нем. Пакажы, як это выглядае. Ну, вось это вот так называецца, тут не вельмі бачна проста. Гэта, можа быць, гэта падобна да таго, што зараз вось у Польшчы я бачу пад назвай сайгонкі. Гэта завернутая ў такую штуку, яно вельмі цікавага на смак. А што там внутры? Блин, я шчыра... Падаецца, это мясное штосьці. Это проста сайгонкі. І оно у чымсьці завернута. Так, это рисовая папера, якая у меня вось там так, там рисовая папера, внутри мяса, а да. яшчэ там в этом мясе подаецца там эти лапша, макароны, вот это вот такое прям тоненькое, которое оно как там все это туда там все вось так вот, як котлетка, только выцягнута і завернута. Ну, невялікі эксперт азіяцкай кухні, але ну вось у мяне ёсць дома рисовая лапша, з якой я часам яе заварочваю ў нейкую там, напрыклад, курыцу, ну, фарш які-небудзь чымсьці, і гэта можна пасмажыць, і гэта атрымліваецца ну, даволі смачна і карысна. О, цікава. Ну, это мне вот, я прям люблю, і один раз у Варшаве, вот я был в нейкім вось этом Сайгоне, только он назывался не Сайгон, а ну, я побачил просто там нем, я побачил вот назву эту нем, подаецца, і зайшоў, і мне было супер смачно. Вось, таму вот так, мою азіяцкую ежу, нем я супер люблю. Добра, Наста, цяпер пераходзім да рубрыкі цікавосткі, нашай класічнай рубрыкі, дзе мы дзелімся ўсім тым, што нас зацікавіла, дакладней не ўсім, а нейкім чымсьці адным ці двумя. Вось, з чым, Наста, ты хочаш нас сёння падзяліцца? Давай ты пачнеш, так. Таму што ты сказала, што у цябе сумная. Ну, не сумная, я просто, пакуль мы гаварылі з табой, і калі мы сказалі пра тое, што інтэлігенцыя пераехала, я зразумела, што мая цікавостка сённяшняя вельмі моцна звязаная з тым, пра што мы гаварылі. Окей. І яна будзе пра такую краіну, ці ведаеш ты такую краіну, як Тувалу. Тувалу. Кніжка есть Тула. Ну, амаль, не. Тувалу — гэта такая краіна, якая знаходзіцца ў акіяне, то бок вось Аўстралія, і вось дзесьці на паўночны ўсход ад Аўстраліі. Так. Яна знаходзіцца ў акіяне. Там ці самы першы раз світанак заўсёды? А фіг яго ведае. Світанак у іх там першы ці не, ну дзесьці там. Карацей, праблема ў тым, што гэта краіна, вышыня якой над узроўнем мора 2 метры. І, як ты разумееш, вакол гэтай краіны акіян. І гэтая краіна паступова хаваецца пад акіян. Вось. І там быў прэзідэнт і прэм'ер, які запісваў відэа на фоне... Ён стаяў як бы у такіх... Ну, карацей, ён стаў на беразе, пакуль пачынаў запісваць відэа, а потым паступова ён стаў па калена ў вадзе. Можа быць, не ведаю. Там прыліф вады быў. Можа быць, але гэта краіна, якая першая ў свеце цалкам плануе эміграваць. Ого. Уся краіна. Просто таму, што там, здаецца, я глядзела відэа да 2070 году, уся тэрыторыя, яна знаходзіцца на некалькіх атолах, калі я не памыляюсь, то бок гэта не нейкі там кавалак сушы, а іх некалькі побач. І яны просто ўсе пакрыюцца вадой. І яны, ну, як гэта наогул адбываецца, што цэлая краіна кудысьці ім трэба пераехаць, і збольшага яны ўсе, зразумела, побач Аўстралія, накіроўваецца Аўстралію. Больш за 5000 чалавек падалі заяўкі на такую вось міграцыйную візу, якая вось усім жыхарам Тувалу дае магчымасць зрабіць кліматычную эміграцыю, тое, пра што я мару, пераехаць у якую-небудзь цёплую краіну, папрасіць там кліматычнага прытулку. Яны змогуць пераязджаць, то бок не ўсе адразу, а часткова нейкая колькасць людзей зможа, пачынаючы з 25-го года, я не ведаю, ці пачалі яны там ужо перамяшчацца, таму што калі, ну, проста адразу ўсе людзі туды пераедуць, гэта, ну, немагчыма такое арганізаваць. Там зарэгістравалася... Будзе спердалі в Тувалу. Спердалі, так. Аўстралійцы будуць хадзіць і казаць спердалі. Але усяго там 11 000 чалавек насельніцтва. Колькі? 11 000. А, всяго? Так. І каля траці... Ну, падаецца, што ўсяго, але, ну, прыкінь, адразу ўсе гэтыя людзі з'ехалі ў Аўстралію. Гэта ж, ну, дзіўна. І яны дзесьці знаходзяцца вось гэтай Тувалу на палове шляху паміж Аўстраліяй і Гаваямі. Так. Вось. Там, вось, як я чытаю зараз, 9 атолаў. Гэта такія кольцападобныя астравы, якія акружаныя каралавымі рыфамі. І
сярэдняя вышыня, як я ўжо сказала, 2 метры, а самая вялікая, это мы тут скардзімся, што ў нас у Беларусі гара Дзяржынская ўсяго 300, колькі там 48 метраў. У іх самая высокая кропка, гэта 4,5 метры. Божачкі. Так што ёсць яшчэ больш плоскія краіны, чым мы. І таму, ну, там рэгулярна адбываюцца нейкія затапленні, і вось 2050 год, гэта, ну, вельмі важны год, што большая частка, значная частка ключавой інфраструктуры краіны будзе пад вадой. І таму яны ўжо многія нейкія сельскай гаспадаркай займаюцца на ўзвышшах, наколькі гэта магчыма, там, на таму што, метрах. Так, інакш, так, на 4 метрах, інакш, ну, гэта просто, там же вода салёная, і гэта вельмі дрэнна. Ну, і вось яны дамовіліся з Аўстраліяй і будуць пераязджаць, і ў іх ёсць магчымасць працаваць, вучыцца ў Аўстраліі вось паводле гэтай візы, але яны могуць вяртацца на радзіму, калі што, калі там будзе, у прынцыпе, куды вяртацца. І гэта рэальна упершыню ў жыцці здараецца такая сітуацыя, што людзі вымушаныя пераязджаць цэлай краінай у сувязі са зменамі клімата і вось павышэннем узроўня вады. Ведаеш, што мне стало цікава, а як будзе вырашацца палітычнае пытанне? Тыпу, ну, краіна проста... Яна проста перастане існаваць? Ці будзе, ну, вот прэзідэнт гэтай краіны, ці прэм'ер, ці кароль, я не ведаю, хто там у іх, ну, то бок... Ну так, это ж просто раптам... Ну, я так краіна цікава, якая ў іх там мова, дарэчы, зараз пагуглю. Хутчэй за ўсё, я думаю, у іх ёсць якія-небудзь свае мясцовыя... Але я ведаю яшчэ такі факт пра Тувалу, напісана, што ну, ёсць язык Тувалу, а ёсць англійская мова таксама. Ну, то бок... 94% насельніцтва карыстаюцца тувалуанскай мовай. Але ў іх праз тое, што назва іх краіны скарачаецца як ТВ, дамен Тувалу вельмі дорага каштуе. Блін, насамрэч цікава. Мне сапраўды вельмі цікава, як будзе вырашацца палітычнае пытанне. Хутчэй за ўсё, я чамусьці думаю, што будзе існаваць, ну, вось, як бы краіна на мапе будзе захоўвацца, як бы, што там ёсць краіна, а прэзідэнт проста будзе знаходзіцца ўмоўна в Аўстраліі ці ў той краіне, якая... Які ад яго сэнс тады? Незразумела. Ну, так. Але мне таксама спадабалася, што... Ну, прадаваць дамены ТВ. Так. Наколькі я таксама глядзела відэа, яны зараз захоўваюць, яны алічбоўваюць, як это называць, 3D-сканаванне астравоў робяць, каб вось лічбавую копію сваю захаваць ландшафта, нейкіх там культурных аб'ектаў, вось такім чынам спрабуюць захаваць у гісторыі след. Вось такая цікавостка, з аднаго боку сумная, з іншага боку, ну, неверагодна цікавая, таму што гэта першы такі прэцэдэнт у гісторыі. Ну так, цікава насамрэч, што з гэтага будзе. Добра, я распавяду сваю цікавостку. У мяне сёння гэта фільм, тут невялікая прадгісторыя. Я не вялікі фанат галодных ігр, ад слова зусім нават не фанат. Як бы я глядзеў фільмы, але яны мне заўсёды падаваліся даволі... А кніжкі ты чытаў? Не. А ты чытала? Цікава? Чытала ўсе. Цікавей за фільм? Цікава. Ну, я раўнадушная да фільма, а кніжкі гэта вельмі добры ўзор літаратуры Янка Далту. Окей. Я не чытаў кнігі проста. І вось літаральна некалькі дзён таму я даведаўся ўвогуле, што існуе яшчэ адзін новы фільм, які распавядае гісторыю Карыялана Сноу. Это той прэзідэнт, які такі дзедуля ў фільмах. Дыктатар, так. Дыктатар, вось, і распавядаецца гісторыя яго, ну, як бы, пра яго універсітэцкія гады. І калі вам, магчыма, як мне не падабалася трылогія, или сколько там... Трылогія. Вось, карацей, не падабаліся, или не вельмі падабаліся фільмы пра Сойку Перасмешніцу, так і называецца, то раю вам паглядзець гэты фільм, таму што ён зняты сапраўды на нейкім якасна больш высокім узроўні, як мне падалося. Ён больш сучасны. Ён больш сучасны, дакладна. Там прыгожыя акцёры, добрая іх ігра, і агулам все зроблена даволі якасна, як мне падалося, і сама гісторыя гэтага дзедулі, які у гэтым фільме як бы малады, так, ён даволі цікавая гісторыя, крацей, і як я даведаўся, у 26-м годзе выйдзе яшчэ адзін фільм пра яго, таму што ў гэтым годзе, падаецца, выйшла кніжка. Так, ёсць новая кніжка. Акурат пра гэтага Карыялана Сноу. Сноу или Сноук? Сноу, здаецца, я не вялікі фанат. Так, там яшчэ і пра снег. Я памятаю толькі Кітніс Эвердзін.
я ведаю только Сойка Пересмешница. Ну, галоўная гераіня, которая играла Дженнифер Ну так, Лоуренс, дакладна. А яшчэ вось з нагоды таго, што я паглядзеў этот фильм, я вырашыў пераглядзець все вот эти фильмы, і я подумал, што раней яны мне не падабаліся, а зараз я глядзеў, і у меня такія флешбекі былі просто пра рэчаіснасць. Я такой думаю, ну, конечно, все гэтыя антыутапічныя такія падлеткавыя драмы пра супрацьстаянне сістэме, калі ёсць. А яшчэ там же вельмі важна пра вось эту вайну не толькі фізічную, як бы, а пра прапаганду. І вось гэта прям я так. Упершыню ўвогуле зразумеў, як бы падаецца, пра што гэтыя як бы фільмы. Вось таму калі вам хочацца паглядзець штосьці ўвечары, то глядзіце фільм. Калі вам хочацца дапамагчы гэтаму свету, дапамажыце тувалцам. Калі вам хочацца... Прыюціце ў сябе жыхара Тувалу. Прабачце, это злыя жарты, але... Без іх ніяк, нікуды. А куды могуць пераехаць жанчыны з Тувалу, як іх называюць тувалкі, могуць пераехаць у Сувалкі. Лагічна. Карацей, так. А калі вам хочацца пачытаць кніжку, то чытайце кніжку «Ніці», якую можна купіць, мы ўжо сказалі, дзе. З вами был Макар і Наста. 6-й выпуск подкаста. Да рэчы, 6-й выпуск, ведаеш, у Костя Каліновскага 6 выпускаў выйшла мужицкай правды было, так што калі у нас выйдзе 7-е, мы будзем больш, чым... Значит, нас не павесілі. Значит, нас не павесілі. Ставце лайки, пішыце каментарыі. Спадзяюся, што заўтра раніцай ваша краіна не сыдзе пад ваду. Да. Пішыце каментарыі, пішыце вашы пытанні, калі у вас ёсць, мы на іх з радасцю адкажам. І як заўсёды кажа Наста, пішыце тэмы, і мы дадзім на іх як это экспертнае інтэлігентнае экспертнае меркаванне і адказ.